Вітаночки, вітаночки, я бачу. Аригана, Тодзі, вітаночки. Ой, нарешті стрим у четвер, як у були часи. Боже, на що так буває. Добре, що каточки прийшли, там що без каточков починать. Ой, вітаночки, бараж. Без каточков стрим про каточков розпочинати гэта не справа, конечно. Вітанки. Ой, хедхампер. Ось, цудоўна. Вось. Я спадзяюся, у вас сёння файны дзень. У вас было нешта класнае. Можете распавесці, як ваша справа. Вось, і будзем паціху распачынаць. Каточкаў глядзець. Трэба было яшчэ... Вы там не звяртайце ўвагі на кіберпанкаўскія штукі у узнагародах. Я іх не памяняла. Спадзяюся, карацей, проста не націскайце на іх. Праца была і будзе, ці сёння яшчэ праца будзе? Як? Усё? Якая праца? Калі яна ўжо была? Добра. Вось так меню выглядае. Вельмі утульна. Я у яе не гуляла. Я яе вось толькі сёння паспрабавала запусціць, праверыць, ці яна працуе, таму будзем зараз глядзець, што гэта ўвогуле такое. Вось гэтая кіся ляжыць. Созвон з амерыканцам праз 2 гадзіны на 2 гадзіны. Спачуваю. Божухна. Ну, так, гэта сапраўды добра, што заўтра пятнічка, і у мяне яшчэ выходных аж на 2 дні. Клас, вось гэта жыццё. Не заўсёды у мяне так, на жаль. Пятнічка, гэта, канечне, прыемна. Мабыць, нават комзік пастрыміць, тады ўвогуле будзе 11 з 10 пятнічка.
Так, і для тых, хто не сядзіць у твітары і просто прыйшоў, звычайна, як было раней, на стрымы ў чацвер абіраюць мае падпісчыкі ў твітары, ува што я гуляю, і сёння я вырашыла па старой традыцыі, якой вось не было ўжо некалькі месяцаў, яе ўзнавіць, паколькі ў мяне сёння магчымасць её пастрыміць, прапанавала сваім падпісчыкам абраць гульню. І я вельмі радая, што перамагло гэта кафэ. Ну, на котка кавярню натыкалі. Мне здаецца, гэта трошкі не звязана з тым, што я напісала котка кавярня капсам. Мне здаецца, усім было відавочна, што гэта гульня, у якую я хачу пагуляць больш за ўсе астатнія. Хаця там у спісе былі гульні ўсе, у якія я хачу пагуляць. Проста да гэтай я яе спецыяльна, у мяне гульні на аккаунце, якія я спецыяльна набываю дзеля стрымоў. Я ў іх не гуляю, яны проста вісяць у мяне, я іх бачу штодня ў бібліятэцы, ну, амаль штодня ў бібліятэцы з тым. І думаю, вось бы пастрыміць. І вось Cat Cafe Manager гэта адна з тых гульняў, якія я набывала спецыяльна, каб пагуляць на стрыме, таму што, ну, я і сама магу пагуляць, але мне падалося, што гэта будзе больш весела з вамі. Вось, таму мне вельмі хацелася пагуляць. Ужо нават калі не ўлічваць той факт, што гэта літаральна менеджер Ката Кафе, а гэта літаральна мара проста. Ну, мне здаецца, відавочна было, што я хачу вітанкі. Канечне. Добра, давайте распачынаць новую гульню. Канечне, нарэшце. Таму што у Mass Effect, магчыма, мы будзем гуляць потым далей праходзіць. Там, што яшчэ было, у Sims мы яшчэ 100% калісьці згуляем. Штосьці у мяне яшчэ было такое. Блін, я забылася. ВТМБ, магчыма, я таксама буду яго стрыміць. Ну, то бок, там былі гульні, якія я ўжо стрыміла. Мяу. 4 стрыма. Так, я бачыла, што стрыміць Лебус, я бачыла, што стрыміць хтосьці яшчэ. Хто там яшчэ стрыміць? Тодзі вось тут адпачывае. Ну, 104. І, дарэчы, вітаю іх па-зерскі. О, новы каточак! Каточак таксама стрыміць, як шмат каткоў. Ачмурэць. Ну, арыгана нават калі не можа, то ніхто не зможа. Прышпільна. Цікава, ці будзе новы каточак стрыміць шмат, можна яго будзе зарэйдзіць. Таму што Лебус ўжо і без мяне папулярны. А вось маленечкі каточак, ну, вось яго трэба рэйдзіць. Так, ты даехала, магчыма, мы даехалі з горада да Caterfowl Way. Гэта, магчыма, так у нас называецца наша вёсачка, якое, ці мястэчка, які мы будзем будаваць котку кавярню. Катавіца. Слухай, сапраўды. Дарэчы, я жыву побач з Катавіцамі, але я ніколі не думала пра Катавіцы. Вось, што там ёсць пра катоў і нешта. Цяпер я хачу Катавіцы, а я ўжо набыла квіток у Варшаву на выходных. Котачка, курісу. Я не ведаю, чаму не спрацаваў алёрт, але я цябе бачу. Мур. Дзякуй вялікі за тое, што застаешся ў кацінай сям'і ўжо 3 месяцы. Вось, і 2 месяцы запар. Мур, дзякуй вялікі. Добра, мы прыехалі. Гэта маленечка мястэчка, якое схаванае, карацей, ад шумнага гораду. Ты амаль што не памятаеш горад, але не сумуй праз гэта, ты была дзіцёнкам. У нас ёсць варыянты. Мама
Здаецца, мама заўсёды сумавала па гэтым месцы, бацька ніколі не казала, наколькі яно прыгожае. Ну, няхай пра маму будзе. Бабуля засталася тут, калі ты з'ехала. І толькі зараз ты разумееш, чаму. Оказывается, что яна займалася бізнесам, у яе была справа. Ты прыехала! Не, гэта яшчэ наратар. Я думала, гэта дзед гэта кажа. Ты прыехала. Мы прыехалі. Але ці не павінна быць тут нейкі будынак? Але тут стаіць вялізны мужик, які вельмі непаваротліва ходзіць уздоўж поля. Окей, у яго вельмі усміхаючыся вочы. Яго бонер клічуць. Будзем клікаць яго дзед. Ці ты можаш тут знаходзіцца? Мне бабуля прислала лист, каб я сюда приехала. Ты, Нэн, ты, унучка Нэн. Я повинна был ведать. Сорки за то, что я скажал тебе. Я дед. Я был добрым сябром твоей бабули. Хотя ніколі не мог паспрачацца з коткамі. Ну, з коткамі ніхто не можа спрачацца. Як цябе клікаць? Дай мне на цябе паглядзець. Гэта мы. Так, ну тут усё відавочна, я богема. Гэй. Так. Богема. Амаль. Блин, ну не так шмат тут гэтых прычосак. Ну няхай будзе з хвастком. І самае бледнае з магчымых. Вось, гэта я. Два хвосціка. Ну можна і два хвосціка. Я часам... не, тут ёсць чолка, я без чолкі. Чолка менш, мне больш падабаецца. Ты паглядзі на сябе, у цябе нават вочы бабуліныя. Добры дзед. Бабуля заўсёды казала мне пра цябе. Казала, што ты нават калі была... што нават калі... ты... Добра. Калі я была маленькая, калі ты была маленькая, ты была... Так, што у нас рыса характару? Што я гурман. Ты атрымліваеш асалоду ад таго, што еш. Амаль таксама моцна, дужа, як калі ты яе робіш. Я есці люблю больш, чым гатаваць, шчыра кажучы. Але гэта плюс к кукінгу ідзе. Добра. Джентл, што я пяшчотная. Што гэтая рыса можа супакоіць нават самых жорсткіх, самых спалоханых каткоў. Блин, мне трэба. Гэта мне падабаецца. І social butterfly. Гэта сацыяльны матылёк.
Блин, ну я хочу про котов. Дык, бабулина письмо сказала тебе, что она хотела, каб ты сюда приехала? Навошта? Навошта ты сюда приехала? Я хочу отбудовать яе каціна кавярню. Ха! Я ведаў! Давай дапамагу табе усталявацца, але найперш давай абярэм файнае імя. Назву. Спадарства. Надышоў момант крэатыву. Як мы назовем нашу кавярню каціну? Воркотальня можна. Ніблс хаус. Гэта файная прапанова. Ніблс хаус. У гонар нашай котачкі. Блин, гэта файна. Ну няхай будзе Ніблс хаус. Гэта лепш прапанова, мне больш падабаецца. Больш ніхто прапановы ніякі. Мне здаецца, проста ўсе зразумелі, што Ніблс хаус найлепшы. Добра. Ідэальна. Брау. Ніблс хаус. Якое цудоўнае імя. Добра. Тут у меня не тое, каб шмат кацінага ў гэтай назве, але гэта толькі для абраных. Ты чуеш цудоўныя гукі каточкаў. 3 маленькія камочкі показывать свои пысочки праз дрэвы. З-за дрэваў. Мозе таксама не верла гуля. Ну мо. Гэта адны з вялікай колькасці вулічных катоў з нашага мястэчка. Это ідэальная магчымасць забраць каточка сабе, багема. Табе ж патрэбныя каточкі, каб стварыць каціную кавярню. Урэшце рэшт. Але ў цябе ёсць месца толькі для аднаго каточка. Але потым ты зможаш павялічыць сваю кавярню и взять остатних 2 с вулицы. Добра. Мы можем убрать кису. Значится так. Першее. Шимол чорненький котик. Ён не дуже патрабуе ежы. Другая каціска вельмі белая, пухнастая. Яна вельмі добра сама сябе гэта чысціць. Вось. І трэці каточак, ён супер чыловы. Каго бярэм? Я б, напэўна, самага чыловага брала. Гэта найлепшы варыянт на пачатак антыдэпрэсанта. Ну, я таксама за антыдэпрэсантнага кота. Вось ён руды, прыгожы котик. Я выбираю цябе. Можем назваць. Гэта будзе арыгана тады. Все правильно, здаецца, написала. Гэта цяпер ты. Ты цяпер котечка, ты антыдэпрэсант. Кау. У нас есть арыгана. Як вам такое, а? Арыгана чыловенькая.
Ха-ха-ха! Падаецца, што яны табе давяраюць, богема. Здаецца, у цябе ёсць гэты шарм, той ж самы, што быў у тваёй бабулі. Як ты можаш бачыць, кавярня была трошечки знішчана штормам, трошечки. Але, тым не меней, я захаваў мэблю нейкую. Ага, мы атрымалі мэблю. Але табе спатрэбіцца, хутчэй за ўсё, больш крэслаў. Ты зможаш набыць іх вось у гэтай краме у мястэчку. Добренька, я завітаю да цябе пазней. А пакуль што удачы табе пераўтвараць вось гэтае месца ў вельмі утульнае каціннае кавярню. Я не здзіўлюся. Так, значыць, так, наша мэта гэта падабацца нашым кастамерам, то бок пакупнікам, наведвальнікам. У іх будуць свае патрэбы, якія мы павінны будзем спаўняць, каб павялічыць іхнюю задаволенасць. Калі яны задаволены, то яны даюць яны атрымліваюць больш сэрцак, і яны, гэтыя сэрцакі, даюць мне рэсурсы на тое, гэтыя сэрцакі дапамагаюць мне даваць больш рэсурсаў. Праз гэтыя сэрцакі мне даюць больш рэсурсаў, каб павялічваць маю кавярню. Так, каты робяць маіх кастамераў шчаслівенькімі, цудоўна. Ага, мне яшчэ патрэбны будуць працаўнікі абожухна. Добра, і нам яшчэ трэба мэбля. Ресурсы, гэта у нас тканіна. Яе трэба на крэслы і сталы. Соркі. Нектар. Ён нам трэба на рэцэпт ежы і інгрэдыентаў. Далей у нас ёсць рыба. Гэта для матэрыялу для катоў. І на пасткі для... Што па пасткі? Карацей, каб сабе прыманьваць на манкі для вулічных каткоў. Потым ёсць яшчэ крышталікі. Яны на дэкарацыі. Окей. Ёсць золата. Ага, гэта на найлепшую мэблю і матэрыялы. Яны нам трэба у рэжыме будаўніцтва. Як складана, колькі ўсяго, божухна. Ага. Controls, move around. Get a VSD, perform tasks, mount, inspect mode. Добре. Ага, гэта я хаджу. Мне трэба знайсці штукі для каткоў. Не халер сабе. Ну, я взяла. Ага, мне гэта штука трэба для таго, каб каточак прыйшоў, ці што? Добра. Мяу. Вітаначкі, Марк. Мне пакуль што складана зразумець, што рабіць. Тут
нейкі дзіўны састарэлы ў нейкім сэнсе, у пэўным сэнсе туторыял, трэба шмат чытаць літары, што добра. Што мне? Добра, давайте. Блин, а колькі нам? А колькі нормально? Я не ведаю, колькі нормально збудаваць. Давайте вось так. А, няма у нас матэрыялу на такое. Памер, окей. Sims, ну. О, это мне больше подобалось. Это стяжинка? О, стяжинка справа. Добра. Не, ось лапки мне декорации. А где уваход можно поставить? Вон. Классно. Мне замало, мне здається, я побудувала. Окей. У нас супер маленькая кавярня. Ну, до речі, можна було, але... Так, це все. А! Колькі всього відбувається. Ага, я можу з допомогою ось гэтай ежі собі прибирати каточку. У нас є слоти котиків. Каб атрымаць новыя слоты, ой, каб больш месца было, нам трэба з каточкаў аддаваць і знаходзіць для іх хату. Окей. Вибачаюсь, треба було прочухатися. Блін, складано. Столькі всього, я не ведаю. Разбираться буде походу. Hello. Кися. А як? Я хочу натиснуть. А що? А куди? Ей! Гульня! А як? Як я натискала? А, треба було подійти, ну добре. Oh, yeah. Водичка тобі. Тримай водичку. Yeah, yeah, uh-huh, yeah.
водичка. Ну ты, конечно, кто ж так сметь нельзя? Hi. Hi. Карла Лала. Вітанки, я така щаслива бачить себе тут, богема. Вітанки, рада тебе тут бачить, до речі. Тебе нечто давно не було на Твічі. Можеш кликать мене Карла, ці Лала, ці і тим. По этому горю? Гэта крама, якая прадае усяляка для катоў. Вельмі файны капелюшык. Тут ёсць нейкія чараўніцы, з імі можна пасябраваць. Што тут ёсць? Чараўніцы жывуць у гэтым мястэчку. Толькі не размаўляе пра капелюшы, калі яны прыйдуць у Ніблс Хаус. Добранька? То бок яны плацяць за мае паслугі нектарам. Добра. Ну, амаль што? Сапраўды падобна на каціну. Oh. У мяне няма чым Так, у нас ёсць 6 груповак кастамераў. Гэта у нас ёсць так, вагабонц. Напэўна, такі панкі ёсць, бізнес-піпл. Усе плацяць па-рознаму. Ясна. І ў залежнасці ад таго, як мы будзем рэкламавацца, такія да нас будуць людзі прыходзіць. Чурэць, колькі ўсяго, матка воска. Кіся. Hi. Що такое? Я ж принесла тобі. Oh, yeah. Я їй не принесла водичку. Aw. Тримай водичку. Ні, не хочеш водичку. Oh, hey. Мені ось цікаво, можна у гэта гуляць з геймпаду? Пачакайце. Можна, слухайце, так больш будзе, мне здаецца, зручна. Давайте посмотрим. Старажытны чорны кот сядзіць у тваёй кавярні, глядзіць на цябе вялізнымі жоўтымі вачыма. Віданкі. Привіт! Не здзіўленая, малая. Ты падобная на сваю бабулю. Я здзіўлены, таму што тут ёсць, адкрылася котка-кавярня. Каты, якія абралі знайсці тут прытулак, іхнія лапкі мяккія, іхнія пузы поўныя. Божухна, ну гэта котка Тодора, значыцца. Трэба ісці за... У нас ёсць шрайн яшчэ, мы можам пакланяцца. Ты ідзеш за змрочным коцікам у
ў лес і знаходзіш старажытны шрайн. Ці заўважыла ты, малая, што Ніблс Хаус прынёс задавальненне людзям у нашым мястэчку. Я магу сэрцыкі выкарыстоўваць вось тут, каб аднавіць гэты шрайн. Я буду атрымліваць усялякі бонусы. О! Гэта чыста скілы усялякія. Окей. Фуф, ну, няхай будзе пра катоў. Хачу катоў. Што гэта? Што? Куды? Ну, тут столькі ўсяго, я ўжо трошкі згубілася, шчыра кажучы. Ну, нам трэба будзе нешта рабіць. Кісенька. Добра? Блін. Трэба будзе набыць новае, напэўна... О, нейкая новая пані. Вітанкі. Гей, я па... А як? А, вось. Яна любіць музыку. І яе мама падпісана на ейны патрыён. А, яна мастачка. Окей. І яна будзе мне плаціць гэтымі каменьчыкамі. Окей. Іх можна на мэблі выкарыстоўваць. Окей. Ну, фризура топовая. Так, мне трэба... Колькі ўсяго. Я могу тэліць сваім пастаянным пакупнікам. Мы можем з імі сябраваць. Так, ну, мне трэба... Чакайце, мне трэба у горад ісці і набыць сабе кава-машыну. Ці правильно я ўсё зрабіла, але окей, поехали. Все, цяперака у мяне машина для кавы. Я могу наняць сабе людзей. Але спачатку мне трэба на шрайне разблакаваць гэтую магчымасць. Блін, тут вельмі шмат механік, і я пакуль што губляюся ва ўсіх гэтых тэкстах, і яны мяне трошкі пужаюць, шчыра кажучы. Іхні аб'ём інфармацыі ўсёй гэтай. Каверня будзе кава, так, нарэшце. Не, што такое? Котику.
О, кучі-кучі. Орегано у нас самая головная працовница, конечно. Йоу. Кися, кися, кися. А! Нехай буде белая котка. Що? Ось так. Гэта зараз не зрабіць? Оу. Я. Блін, ну добре. Складано. Дайся пройти. Ні. Ух. Ні. Так. Добре, я не ведаю, як гэта зрабіць на... Блін. Я будувала замало, я зрозуміла. Блін. А як повялічить? А, зрозуміла. Давайте... Що? Що? Тепер лепше. І в агентство можна сюди тепер. О, можна так робити. Класно. Хочу ось так. Так, почекайте, зараз буде Sims знову. Гей. Ось гэта як працює. Жесть, гульня. Так, место для котки. Больше у нас ничего нема. Добре. О, Ага, ага, ага. О, ну лежить орегано, ну. о. Я, ага, я. Водичка, тримай водичку. З лепшої кав'ярні ми даємо водичку. А, працівниця тисячогоддя просто. Ну ти. Йоу. О-хо-хо. Ха? Так. Блин, ну у меня ж были прецли раз. Не? Холера. Я не смогу ее дать их. Блин. Холера. Прикро. Поесть не будет тебе пани. И. Гей. Гей. Гей, да я роблю, я намагаюся зробити, ти божухна. Фа. Ну, що якийсь ще спіть. Все, я иду поляпшаться.
Галоўнае гэта каціны камфорт. Всё. Давайте яшчэ захаваемся. Тут дзіўна нейкае... Мне вельмі часта на X даводзіцца націскаць, гэта дзіўна. Вось, гэта арэгана. Можна паглядзець на арэгана. Всё. Блин, вось не дужа у мяне атрымліваецца. Пакуль што халера. Жесть просто. Неяк пакуль ідзе не файна, шчыра кажучы. Блин. Я павінна зрабіць арэгану шчаслівай. Ну вось, трымай. Давай, чараўніцу, трымай. Мяу. Ты дзярыш мне тут усё? Ну, якая ты малайчына. Ну, малайчыначка, ты цудоўная. Дзярыш. Правяраю, як мая справа. Я заўсёды хацела дапамагаць. Ну, разлавалі вядзьмарку. Капзда. Ну, вось зараз лашчыць вядзьмарка. Лашчыся. Яе. Ага, мы цяпер яшчэ можам з рыбакамі пасябраваць. Яны могуць даваць нам рыбцаў. Добра, рыбца нам трэба для каціных штучак. Добра, бярем. Ты шо, я ж кажу, я. Жесть ты. Так, кто? Я хочу вось гэту кіщу. Гэта ўсё? Што? Hello. Капец. А што? Да што не так? Oh, yeah. Что не так, дядьку? Що? Давай. Органа працює ліпш за мене, я вже зрозуміла. Hi. Ну, треба... Oh, you, Ну, yeah. відаць, яны тут не асабліва папілі. Кітка. Oh. Yo. Що тобі? Полашчить? Ні? Oh, yeah. Що? Кучи-кучи-ку. А у меня не хапає зерня. Каву, блін, капець, як складано. Чуть на гроші. Кучи-ку-ку-кучи-ку. Huh? Ой, катки прийшли, катки прийшли. Так, я хочу ось эту катиску себе. Давай, давай, ходи до мамы. Мяу, мяу, ну что такое? Все, треба стрес. Все, стрес у орегана.
працує за усіх просто. Холера, у нас так шмат усього засталося, просто жесть. Мне здається, нешта йде не туди. Що? Напевно, треба позаліцатися. Ага. Що? Ти. Ну я на. Блін, ну слухайте, у нас не дуже отравляється. Все, ми просто сольем гульню. Блін, ні, неужо так складано? Я не думала, що це настільки складано бути господиней кав'ярні. Ні, я просто хочу бути щасливою. Приносить людям радость і коткам так само. Чому це так складано? Ну, hard mode. Треба easy mode. Де тут easy режим? Де моя котискочка? Ходь сюди, ходь сюди. Беру. Беру, хто? Водичка. Хто буде коточкою? Хто хоче стати коточкою? Вовчок, ну давайте, Вовчок тут шмат пише. Зараз знову прийде Гетхампер покрюдженим. Ти чорна хочеш? Ну тоді і все. Хто буде сіямським коточком? Чатик, хто хоче бути сіямським коточком? Слухайте, нечто з музикою. А, гульня, вона перекриває тут мені все музичне. Дякую за розтяжечку. Тоді нехай Хедхантер буде. І за водичку дякую. Только я не пью молочко. Каточек пришел! Каточек! Так, бачите, у мяне карацей гэта гульня, яна ламае мне алерты. Я не ведаю чаму, але яна абсалютна ляснута ў гэтым сэнсе. Вось. Вітаначкі, каточек, вельмі рада цябе тут бачыць. Я планавала зарэдзіць цябе. Ты яшчэ не будзеш стрыміць сёння. Шкарпетки, ну. Ой, шкарпетки. Абсолютно эмовские. Добре. У нас Хедхампер. Не, ну я ж хочу забрать. Так а что? Блин, я не так написала.
Блін, я не можу. Хайтхампрекера цієї отрималася. І танчики, кися. Добре. Oh, hello. Це некий бізнесовець. І він до нас залицається. Чи що? Чи у нас є каточок? Наступного каточка треба буде тоді угонор каточка назвати. Чи угонор куркурис? У нас стільки коток і каточків, капець. Який він криджовий. Добре. Ну, добре. Йому треба кава. Yeah. Yeah. Ну, давай. Кава. Hello. Конечно, свинота. Oh, yeah. Hi. Хедхампер і орегано. Працюють тут за Yeah, усіх. yeah, yeah. Oh, coochie. Coochie cuckoo. Мяу. Oh, Hey. Чаровниця. Uh-huh, uh-huh, uh-huh. Бегу. oh, coochie. О. Що ви тут робите, котки? Coochie. Мгм. Oh. Yeah. О, стресанула орегано. Ні, орегано не стресуй. Орегано, ні. Ой. Coochie cuckoo. Mhm, mhm. Котка. Орегано. Ти що? Котиськи. Так, кого берем? Я бачила ось, я хотіла собі ще гэту пришпільну кисю белую. Это ты нассал. Ну, я ведала, что это ты. Это курису будет 100%. Ну, яни. Що ви тут маєтеся? Добре. Во. А, ні, все правильно його кличуть. Хедхампер. Ти будеш наступною коткою. Ось у нас є хедхампер. У нас є орегано. У нас є хедхампер. І он, до речі, хедхампер, і він приносить їжу для остатніх котков. Ти просто супер класний коток. Блін, ну я не знаю, що брати. Я ось... Мені все вельми древно, мені здається. Я не хапаю нічого, ну...
такое? Шаради ми не даємо. Сорки, каточки. Тут є режим для лохов. Блін. Ну, гэта гульня, конечно, вельмі дзіўна себе паводзіць. Ну так, я працую чисто на ежу для катков. Ну давай, пан. Давай, давай, давай. Що тобі треба? Гэта хедхантер, каже, такое мрява. Йон панк. Окей. Ён приносить мені матеріали, з допомогою яких я можу обдавати. Блін, я не можу йому каву зробити, у мене не хапає матеріалу. Ну, зерня. Давай прецель хотя бы. Катки. Так. У нас поки що немає можливості. Добре, це у нас буде куріса. На. Все. Прийнято. Але у нас, напевно, місця немає, як прийняти собі третю кисю. Okay, hi. Блін, ні, у нас їжі не хапає. Катки. Блін, мне что я не вельми даю рад. Это я говорю. Вони вже хочуть гарбати, у мене немає гарбати. Ай. Я, ага, я. Нічого в мене нема. Катки. Я просто хочу шмат катков. Вау. Да що тобі не подобається? Принесла тобі. Ну, капець. Кутику-тику. О. Боже. Чого не поспіваю? Нам треба 100% хтось, кого може прийняти Я. собі на працю. Я рада не даю сама. Ага, я. Кися. Челюнькають і не подобаються люди, я зрозуміла. О, Ведьмарка, кляласка. Ага, ага. Ага, нормально, їла мені хліб. кутику-ку. Кутику-ку-кутику. Регана! Кути-кути. Ну що тобі не подобається? Катки навокал. Чим ти незадовольна? Чародейка. Ну що тобі не подобається? Нібито насране і... Ось що тобі там гэта міргає? О, божухна.
Ясно. Блин, это будет складанный день. Еще не то, еще не туды. Капздец. Цікаво, гэту гульню можна просрать? Походе можно. Йоу. Блин, вообще я не думала, что я буду так дрянно гулять у гульню про кавярню. Ну, проиграть в кавярню. Ну, як у бабуля, короче. Бабуля так само проиграла. Ось я проиграла. Hi. Ну, і що тобі? А. Беру. Ну, ну чому ти не берешся? Куці-ку-ку. О, нам телець. О, куці-куці. Така, я беру. Гэта гон нейкі? Що за фігня? Гэта так шмат часу гэта займае? Oh, hey. Ну, прыходзь. Ау. Які тут гэты... Не вельмі зручна, шчыра кажучы. Ау. Куці-куці-ку. Нібыта хітбоксы іхнія замаленькія. Ау, ха. Ну, для геймпаду тут дакладна. Вельмі складана. Куці-куці-ку. Мне да іх вельмі складана падыходзіць. О. Куці-ку-ку. О, куці-куці. Hi. Гей-гей-гей. О-хо-хо. Хто знову насрав? Куці-ку-ку-ку-ку. Добре, кого берем? Хтось там чорного хотів. Марк, напевно. Ай. Я. Ти що? Нема. Aw. Ага. Hi. Все. Ну, нечто такое. Я ніяких поспіхів не роблю. Нібито я гэта неправильно гуляю. Блін. Гэта, напевно, дарма я зробила. Я ні на що не хапає. Это капздец, мне реально ни на что не хапає. Блін, ну мені треба більше для відьмарок. А, ні, ну мені ще треба, напевно. Мабуть, панки мені і так. А. Добре,
Мені треба більше рибсов. Каточки спять. Ну я сподівалася, що у мене одразу все тримається. Ніяк не зовсім отримується, слухайте. Yeah. Ooh. Mm. Ну чого ти злуєшся, Арган? Все нормально. Мяу. Hi. Oh, yeah. О, телець. Телець. Хто знову нас цунькав? Божухна. Oh. Hello. Бягу. Kuchiku. Oh, hey. Oh, kuchi. Господар, що тобі треба? Боже. Oh, yeah. Hi. Ha ha ha. Hey, hey. Oh, kuchiku. Oh, kuchi. Oh. Складано бути господині кав'ярні, я зрозуміла. Куріс! Що це таке? Жесть. Oh. Oh. Oh, yeah. Oh. Еще Баша. Орегана! Ты что за вами кот сегодня? Боже. Hi. Ah, Ну, Хедхампер тут ще зрозуміло. Куці, Це куці, куці. все yeah. змова. Oh. Ну, нахулиганили, тут жесть просто. Oh. Hey. Kuchi. Що отримлюється? Що з катками? О, можна тренувати. А що, а де, а як? Окей. Можно натренировать хедхампера. Можно натренировать крысу. Зарыться. Ну, хедхампер буде працювати за бізнесменів. Курісов з мастаками буде працювати. Мені можна так само натренити. Ну, я сама себе на катку натренила, я зрозуміла. Оу. Нехай буде у мене звучати смачна їжа. Що?
ведаю, што купляць кшталту. Штодня трошки розныя рэчы. Ну, няхай будзе магічны і вось такі. Блін, ну у мяне нічога няма. О. Боже. Вибачаюся. Блін, ну гэтым разам лепш атрымалася. Ну я не ведаю. Неяк... Давайте, каточки. Сёння новы дзень нас чакае. Hey. Давай, працуй. Huh? Сама я собі сказала. Ось тобі їжа. Що не так? Давай підходи яку рису, я на мостачку. О, твоя спеціалізація. Yo. Що тобі? Oh. Ага, гарбати ми не можемо зробити. Можемо зробити прецель. О, можемо нарешті наняти собі чоловіка. Чудовно. Я задоволена гэтым. Фуф. Нехай декорації будуть зносити. Oh. О, ще мосточок. Uh-huh. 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 Кучі-кучі-ку. Я побегла. Побегла мне телец. Можно пропустил. Запросить. Oh, hey. Приходь, чарівниць, приходь. Нам треба завоювати любов, довір чарівниць. Нам не хапає матеріалу. У нас, до речі, нема рибаку. Ось тепер є рибаки. Давай. Ну, нам треба чоловік у костюмі котки. Все правильно. Соціальний агент. О, ну я не. Aw. Oh, hey. Все, здорово. Можемо наняти собі чоловіка, напевно. А як це зробити? Блін, як це зробити? Во.
Став. Ясно. Во, нам сюди. Во, нам треба чоловічик, який шукає... О, нам хтось шукає каточка. Хтось хоче, катки, хтось хоче трапити у неку у сім'ю. Хтось хоче у сім'ю. Хто хоче заставати працюватися. Ввогуле наша мета віддавати катков у сім'ї. Тому подумайте, хто з вас і не працювати, так і не працювати. Нас завсюди у сім'ю. Так хто? Ти хочеш не працювати і відпочивати? Все, у нас буде офіціант. Все, добре, тоді... Стоп. Нам ось шукають. Треба оглядіти, які у нас каточки. Блін, ну... Регана. Регана чоловенька, киса. Мне ось нават не хочется отдавать катку. Это мои катки теперь. Все, не дам. Хочеш до відьмарки, до речі? Хочеш до відьмарки? Ти обираєш, ти котка. Хочеш до відьмарки трапити? До речі, треба поглядіти, на що я полепшала тебе. А, ні, ти на рибсах. Ні. Блін, ти на рибсах, тобі не... Ти не можеш до відьмарки йти. Блін, я не хочу котов отдавать, мені подобаються мої коти. Это неправильно, але... Ну, блін, я не хочу отдавать котов, это теперь мои коты. Я зрозумела проблему, коли у меня буде котка кав'ярні, я не змогу отдавать котов. Ты будешь с рыбцами жить, короче. Не, ну ось кажуть, що тоді Регана не буде у моєї кав'ярні. Не хочу отдавать Регана, мені подобається Регана. Не отдам, все. Все, я зрозумела. Я марила про то, як обміти котку кав'ярню, але холера я не можу так. Мої котки. Не отдам. Все, не отдам. Ніхто не отримає катку. Всі катки мої. Зараз пригожості на робі. Капець. Найс. Наступного давайте отдадим. Ну, отрывливается, что тебе, Марк. Я не ведаю кого. Ну, чорним нам так само. Нам все треба. Ось бачите, блін. Я ніколи не думала, що це буде так складно. Вы мои котки, я уже не хочу вас отдавать.
гэта ваша хата. Ну, вы не той, каб, напэўна, супер шчаслівыя, бо вам прыходзіцца працаваць. Блін, нам трэба павялічыць, напэўна, наше мешканне, бо у нас Ага, замала месца ўжо для ўсіх кліентаў. Я ж могу цяпер... Ой, за мяне ж працаваць будуць, я могу толькі гатаваць. Ой. Каткі прыйшлі. О, ой. Що буду прибиральщицей зараз? Ось. Ось я. Катки, мои катки. Пс-пс-пс. Все, Марк, ходи. Ну, навошта мне людям отдавать котов, коли я могу быть... Коли я могу сама иметь всех котов. Ходка, Марк, будешь свойский кот. Блин, ну мне ще треба. Мне ингредиентов не Hello. хватает. Ну, навошта давать котов, или можно не отдавать котов? Я цілком згодна. О, Орегано так файно працюєш тут з бізнес-соусом. І хедхампер, попрацював з бізнес-соусом. Куті-куті. Малайчинка, ну які малайчиночка, просто невероятно. Як я без вас, коточки? Я ж не можу вас отдати. Як я без вас? Я рада не дам. Мяу, мяу. Oh, hey. Ну все. Куті-куті. Катки. Все, Марк, будешь наш. Куті-куті-ку. Ходи до хаты. Кс-кс-кс-кс. Я працюю, бачиш? Чи ж Марк? Цалком твой юзернейм писать? Ти будеш просто Марк? Кажи, як написати. Марк. Окей. Готово. Все. Вітаю, каточок. Ось який он. Йому, до речі, йому не треба їжа, Марку. Марк, тобі їжа не треба. Ти з глузду з'їхав, чи що? Як гэта? Давай будешь ты з вядзьмаркамі гэта размаўляць. Давайте яшчэ не. Всё. Зламалася машина з кавай. Всё. Всё. Ввогуле просто ачмурена.
код, на який можна економити. Це правда. Але я не буду, я ні на ким не економлю. Добре, нам треба ось це і це. Блін, усі шукають каткову. І да. Ніхто не тримає каткову. Всі катки мої. Ми прибиральню можемо поставити. Найс. Ну, ляжунькать просто судовненько. Ось. Тільки треба. А, це прибиральня на вулиці повинна бути, мені здається, яке нам не дуже пасує вайбу. Ні. Ні. Вона в хаті, боже вона. Ну, нехай буде ось подалей від їжі котиної. Жах. О. Професійні співнички. Ні, не подобається. Давайте ховаємося ще. Ну, я, до речі, вчора мотку так само під стрим малювала. Твой. Тому хех. Что у тебя там за котка и мотка с вушками? Так, гэта прибиральня в памяшканні. Я так само думала, што яна павінна быць на вуліцы, а вось не, стаіць у памяшканні. Так, хто па крыўдзе панка? Жесть. Нельга крыўдзіць кастамеру. Вы чаго? Вітанкі, ведьмарка. Ну, яны. А, дзярунькаюць тут усё, мае ж вы цудоўныя. Oh, yeah. Найс. Ще кіся. Кучі-кучі-ку. Добре. Oh, yeah. Все, справи пошли нормально. Evil's House.
О, телець. Oh, Gucci Gucci. Oh, yeah. Блін, нам ще треба відьмака. Oh, А, катки. Так, теперь нам на ежу осталось. Мы из ежи, что у нас зараз, рады не даем, щиро кажучи. Дається. Все, я лепш для катков возьму. oh. Gucci Gucci Gucci. Oh, Gucci Gucci. Все, чилим. Справа йдуть, все цудовно. Ні, не все цудовно. Чого ти робиш, Марк? Алло. Aw. Hey. Uh-huh, uh-huh, uh-huh. Aw. Нормально, справа йдуть. Блин, походе катку придется отдавать. О, мы посебровали. Блин, выходит, нам придется давать катку. Вось цікаво, коли ми заберем вось эту катиску, сосиску себе. Ага. Ой, а теперь отрымливаю больше нектарок. Это файно. Это супер. Блин. Теперь захочет салат, а я не могу им дать салат. Холера. Придется рецепт, значит, отблоковать. Я думала, самая разумная. А вы не холера? Неразумная. Давай, ходи сюда. Ходи сюда, Сонечка. Ну и спить. Ага. Чего такие милые? Можем натренировать. Арыгана, каго цяпер яшчэ хочаш гэта гэтых зарыбсы ці мастакоў вось прывабліваць
Хто тобі більш подобається? Рибси чи мистецтво? До речі, чатика нема. Я бачу, що нема чатика. Треба буде чатик вернуть. Вибачайте, я навіть не зауважила. Знову ніякі проблеми з чатом. Я тільки зараз побачила. Давайте. Будеш практичний за рибси? Тримлюється. Давай за рибси. А у мене не бачно чомусь. Ну, добре, коли у вас чат на місці, то ти нехай буде. Що? Ти у нас по рибсах спеціалісточка. Мені у ОБС чомусь не показує чатик. Він показується ось тут у версії надо мною. Є чатик? Тому що мені у ОБС показує, що чатика немає. Ось зараз побачила і спужалася. Що... Так. Чекайте. Зараз треба буде гэта пофіксити. Ну ось, я бачу чат лайв. А, ось, все, вернула. Чудовно. На місце. Чому? Невідомо. Так, я пойду... Ага, я можу затренить свою ось... эту дівчину. О, декорація нова. Окей, спочатку я завітаю до крама. Ось, треба стол. Все, теперь вы на месте. Чудовно. Я хочу увеличить трошки. Ага, не хватает теперь материала. Холера. Добра. Я не думала, что в этой штуке яны споживаюць матэрыялы. Холера. Складана теперь будет. Добра. Няхай дзерці катка.
Я не ведаю, что это нарабила. Лера. О, вітонки, вітонки! І Кацін прийшла, слухайте, нам тепер треба і Кацін собі взяти. Боже, на катки прийшли, каточки, коськи. Мяу-мяу, треба тепер до орегана. Слухай, давайте я тобі покажу. Вам покажу всім. Глядіть, зараз у нас у кав'ярні є орегано. У нас є хедхампер. У нас є курису. І у нас є марк. У нас 4 каточки. Їх увогуле людям віддавати треба, але я висвітлила зараз, що я не можу віддавати каточку, просто не хочу. Моє катки. Віздех. Не дам моє. Мяу. Ось вони ляжунькають, спунькають. Ну, яни. Yo. Mhm. Ай. Каточки в кав'ярні, так. Так а що, а ми не працюємо? Чи що? Понятно. Hello. Oh, oh, you, yeah. Oh, Yo. Як туди трапить? Ну ось зараз ми Котя ходить вуличне. куті-куті. Ось зараз ah, hey, її подманів. Ну ось їжі. Дамо їжі. Во, ой, іди. Моего. Хто? Так, гэта Кацін ці Мабука. Вось цяпер у нас галоўнае пытанне. Хто з вас рудая котка? Ды нічога, у чаціку вырашаць. Тут няма, на жаль, сістэмы, як у Cult of the Lamb. Вось, таму хто з вас вырашайце? Я вас абодвух хачу браць. Ну, добра, Кацін, калі ты кажаш, што гэта я памятаю, то окей. Я проста не ведаю, ці мы зможам яшчэ браць. Добра. Все, цяпер коты у котка кавярні. oh, Ты додаешь больше веселости до нашей кавярни. Блин, ну теперь все, у меня перебор котов, я повинна вас отдавать. Я не хочу, мои котки. Да, куті-куті-ку. мои котки. Oh. Oh, куті-куті. Куті-куті-ку. Всяко, як увогуле. Я не розумію, як віддавати котку. Oh, Я не муркуть вогуле. Ага. Ну такі, просто.
пам'ятаю, хто з їх хто, щиро кажучи. Я цілком забула. Ну, нехай буде панк. Hey. Hi. Глядіть. Oh. Oh, you're here. Okay. Hi. Oh, Oh. Yeah. Давай я тобі зроблю. Кучи-кучи-ку. Oh, ah, кучи-кучи. Що, вічно? Yeah. Hey, Хтось насрав. Все. Мабуть, гэта каціна прибіральна, насамрэч. Чалавецка. І, до речі, мбук, глядзі. А? Не сховалася. Куди ти? Куди ти? Пс-пс-пс. Yo. Спіть. О. Что у нас по каточках? У нас будет самая скилловая котка, это орегано. Вось чараўніца, глядзі, гэта ты, кацін. Бачыш? Гэта ты. Так, почекайте, я зараз зроблю, кого мені освітлення пришпільно було. Ось так. Ну, я не вельмі пригожа, це правда. Ось гэта ти. О, водичка? Дякую за водичку. Не за світло. Окей. А. Блін, ну ми не особливо чогось можемо ще купити. Ось їжі нам полюбас треба. І нічого нема. Добре. Я не хочу отдавать. Тут написано, что что я достигнула лимита котов, и теперь я повинна отдавать котов. Я не хочу отдавать котов, это мои коты. Ага, нам повинна лядоўня и салат. Ясно, я могу себе дозволить такий рецепт. Сподіваюсь, ніхто не буде його просити. Буде капста. Hi.
просить. Блін, Ага, катки, ага, я ага. не веду, напевно, треба вас я. віддавати. Я не хочу, но поході треба. Yeah. Що робіть? Это была помилка вас катков именовать именами глядачов, Yeah. потому что я не хочу вас отдавать, вы мои катки. Ah, coochie. Oh. Ha, ha, Hey. Oh. Hello. Coochie. Ну, ти хочеш просто комусь іншому засать, бо ти хочеш левелапнути. Я зрозуміла. Yeah. Кот диверсант. Hi. Ось, засцав. А, я ще засцав. Oh. Ah, coochie. Я не ведаю, ти маєш на увазі собаку? Ah, Я не бачила ніколи кав'ярні з собаками. Але я люблю кав'ярні з котками. Coochie. Oh. Aw. Oh. Що? Oh. Yeah. Hi. Добре, я на мене завітала так рано. Махчимо, їй ніж новий з'явиться. Бо він з'явиться. Ну я не ведаю. Я ніколи про гэта не думала, щиро кажучи. Так, у нас цяпер пра задавальненне пакупнікоў, наведвальнікаў шрайн каціны, ён паляпшаецца. Магічны кот прыйшоў! Ты хто? Яго клічуць Грымалкі. Ён сочыць за каткамі у гэтай даліне і гэтым шрайнам. Окей. Что он кажа? Ага. Дзякуй за тое, што ты займаешся гэтым шрайнам, ты заслугоўваеш маёй падзякі. Цяпер я пакладу птушак каля тваёй дзверы. Твоих дзвярэй. Гэта, напэўна, значыцца, я буду бясконца табе удзячным, але... Ён будзе прыносіць мне птушак! У мяне быў каточак у дзяцінстве, у мяне быў каточак. Ён прыносіў нам птушак, я бачыла, як ён прыносіў птушак, і мне ён прыносіў птушак. Ён іх еў. Гэта насамрэч не самае лепшае, што можна ўбачыць, як ён есці птушак. Але, ну,
Ну, птушкам, конечно, не найлепшы лёс, але я бачыла, як мой кот еў птушак. Ну вось, я сапраўды не магла ўпаляваць на птушку, але ён яго нішто не спыняла, нават тое, што яго лапкі. Якая малайчынка, пацука таксама файна. Чалавек, які ухваляе, які прымальна ставіцца з прыняццем ставіцца да забойствам, гэта файны чалавек. Магічны каток. Цудоўна. Добра. У нас ёсць ляжанка. Так, нам трэба ўсё. Імёны працоўным нельга кастамізаваць, мне здаецца, нельга. О. Глядоўня ёсць. Ежа. Нормально. Ну что, будем, значится, отдавать Хедхампера, раз ён не супраць. Ты упэўнены, Хедхампер, что ты готовы стать вольным катком? Ну, не вольным, наоборот. Замест того, как быть працоўным катком, стать катком. Хатнім. Боже, дякую за водичку. Тут гульня вельмі дзіўна працуе, у тым сэнсе, што яна замест таго, каб просто, ну, яе карацей гук вельмі, што гэта было, дзіўна працуе. Я гэтага не разумею. Зрозуміло.
валосы, а куды ўсё падзелася? Я не зразумела. А дзе ўсё? Чаму я нічога не магу паставіць? Гульня! Тлумачэнні будуць? Я не разумею. Чому я не можу поставити? Где ведьмарская штука, в общем, у меня была? Где? Я ее продала, чи что? Блин, я не отдала Хедхампера. Вот. Блин, реально нібито я продала. Ай. Ну, блин. Yeah, uh-huh, yeah. Hello. Oh, yeah. Oh, haha. Все, просились, не хочешь никуда Oh, идти. yeah. Чему Зирау и диван? Ну, катки, потому что им занимаются. Это их дизайн. Каткова. Катина. Так бывает. Oh, Ну, это катина еще дизайн. yeah, uh-huh, yeah. Hey, О, телец. Кути, кути, кути. Oh, кути. Oh, hey. Yo. Oh, кути. Oh, yeah. Все, братцы, иди. А, Кути. Вика, ну, Вик. Hi. Китса. Uh-huh, uh-huh, uh-huh. Hey. Oh, hey. Oh, кути. Oh. Их шмат. Кути, Ты бачишь, кути. у меня 5 котов. Oh. А. Необычно. Hello. Yeah. Oh. Hi.
Hey, hey, hey. А. Мяу. Хто гэта нас цała напрыканцы змены? Ну что, будем, значит, отдавать хедхампера. Я не хочу. Мой каток. Добре. Що ми ведаємо про хедхампера? Хедхампер. Хедхампер, ён по бізнес-соуцах вели. Треба знайти того, хто по бізнесах. Хедхампер, до речі, кормить інших каточків. Ввогуле, ну як з таким розвітатися катком чудовним? Жесть просто. Шуга Деді, окей. Як скажеш. О, бізнес... бізнесовця. Нужен бізнес-партнер, з яким можна буде обміркувати свої ідеї на конт трейд-стоків. Я веду катка. Давай, хедхампер. Я брала. Що? Що, я дала тобі Шуга Деді. Я буду сумовать. У нас минус каток. Минус каточек. Ну что? Ну что, катки? Ай. О, ну хочешь, Ау, я. погладь. Ось, ось, ось. Бука так само може хочеш, ні? Ой. О, Кучі-кучі-ку. Крису. О-хо-хо. Ай. Мяу. А, кучі-кучі. Ну, я згодна. О. Гэта мы дарэмна зрабілі. Ай. Будзе канкурэнцыя. Атрымліваецца, нам няма чым прывабіць новых каткоў. Мы аддалі хедхампера і ўсё. Нас Кучі-кучі. няма катоў. Гуля нас падманула. А, кучі-кучі. О-хо-хо. Ah, hey! Ага, А, ага, ага. ага. Хедхампер сышоў, а хтось усё адно сцюмкае. Хто? Hello. Хто? А, я.
Хто усё звалював на Хедхампера? Hello. Oh. Yeah. Coochie cuckoo. What's that? Oh, coochie coochie coo. Yo. Oh, yeah. Oh, coochie coo. Oh. Hi, hello. А что? Где бизнес? Он сошел просто. На что это треба? Капздец. Пришел, попиздел и сошел. А котов кто будет гладить? Ah, coochie coochie. Oh. Жесть. Хедхампера отдали і все. Напевно, гэта ён яго і ўзяў. Прыйшоў, павараціў носам і сышоў. Давай, дзяры, Марк. Ой, ён спіць. Спяць, усе спяць. Блин, я не могу себе взять нового кота, отрымливается. Чисто скам. Капздец. Ну, жесть. Я не ведаю, ці трэба мне яшчэ дапамога. Мне здаецца, пакуль што рады даем. А. Ну, я не ведаю, я не хочу всех отдавать. Что за фигня? Я думала, можно одного отдать и все, и далее набирать. А отрымливается, что с них холеры. Вось як у сенсе. Реально скам. Отдала Хедхампера не за хуй просто. Ну там дають, але не той, як шмат далі за Хедхампера, до речі. А. Добре, чого нам не хапає? Нам не хапає ось гэтай штуки. Рипсел. Лепуси, витаночки.
вітаначки, Лепусе. Дякую вялікі за рейд. Не, я ўжо перазапісала сейф. Там не мае сэнсу. Ды гульня заскаміла зараз. Я дала хедхампера у добрыя рукі, а новыя каткі не прыходзяць. Ну, то бок мне не дае Hello. гульня чым прывабіць новых каткоў. Капец, карацей. Вось засталіся у нас. Гэта вось Момбука. Вось гэта Марк. Вось гэта Арэгана. А вось гэта Курысу. Вось яны б'юцца. Кути-ку-ку. Oh, I. Могу вось паказаць яшчэ больш каточкі мае. Яго нельга вярнуць. А, Всё. кути-кути. Ну, скам рэальна нейкі. Oh. Я не зразумела, я вам поставила лоточек, а вы не сыпаете у яго. Лоточки. О, гэта Cat Distribution System. I. Полить Росаку хочется, что? Блин, теперь яны захочуць новые рецепты. Холера. Сэнс гульні у стварэнні і будаванні сваёй кавярні. Чакай, секунду, мне тут палец суседзі. Не, гэта іншая студыя. Я планавала ўвогуле гуляць іншую гульню, щоб шукова ще на мінулым тижні, але яна не вийшла.
Hi. О, Тут сенс просто у тим, що ось мені котиная кав'ярня, я її полюбшаю. Куки-куку. Ага, Oh. готово. Yeah. мяу. Дивно, конечно, що не виходять гуляти на вулицю. Звичайно, у котиних кав'ярнях такого не буває. Вони просто живуть у кав'ярнях. Ось мені, я не можу набити собі. А не толькі ў Японіі ёсць такія таверны, яны ёсць і у вялікай колькасці краін насамрэч. У Польшчы, напрыклад. У Беларусі было амаль падобнае месца, але не зусім, канешне. На жаль. Я не могу показать кодку, что мне киберпанк запускать. Я ж кажу, игноруйте, что с киберпанку зараз. Просто не выдалила. Ну и что ты наробил? Добре, наприкінці стрима покажу кодку киберпанку. Hi. Yeah. Yeah. Я, походу, реально несколько предметов просто продала уникальных. Потому что не ведала, натиснула туда и лоу. Это прикро. Куки-куку. Мяу. Oh. Right. Ага, ага, ага. Hey. Hi. Oh, куки-куку. Ну, добре. Я маю час тепер. Ха. Oh. Hi. Я, короче, была у некалькіх котиных кав'ярнях. У розных краінах я была. Так. Блін, мені здається, я не пам'ятаю, ці я була у котиной кав'ярні у Варшаві. Чому мені тут треба буде завітати на гэтых входных карацей? Блін, я не пам'ятаю, ці я там була. Не пам'ятаю, напевно, не була, калі не пам'ятаю. Карацей, я була у Вільні, я була у Кракові, я була у котиной кав'ярні у Будапешті і у Брні. Блін, напевно, що ж таки була у нейкій Варшавській. Мабуть, ні. Які ураження на собі були? Oh, hey. Розповідай. Цікаво. Я ось в Італії не була. Hi.
А у яких ти увогуле була? Коли перший раз, напевно, ти була більш за одну каційної кав'ярні. Hi. Ну, ім'я, конечно, жесть. Во, Катсін прийшла у нашу кав'ярню. Наша чаровниця, вона посварилася зі своїми мамами, блін. Як так? М. Рим, там каційні розвалини, але ці була там кав'ярня. Ось де питання. Тому що коли місце каційне, то я у Мінську раней на Грушовці ці Міхалова, я вже докладно не пам'ятаю, був музей кота, ці ніяк так називалося місце, і там можна було гарбату попити. Ось, я там була, там були котики живі, можна було їх погладити, поглядіти на їх. І ще я була у музеї кота, який був у центрі, але мені там дуже не сподобалося, тому що там був пах, гэта было дуже цесна, ну не цесна, там было больш месца, але яно нейкае змрочнае было, вельмі непрывабнае, і там вось гэты пах быў, такое пачуццё, што не дуже файнае месца для каточкаў. Вось. За палацам гэта ў цэнтры ці што? На Грушаўцы. Вось. Я была і там, і ў цэнтры. Ага. Мама хочет, каб Кацін взяла на себе семейный бизнес. Яна больше хочет займаться жывёленками. У Мадрыдзе там за грошики. Не халеры сабе. Так, я памятаю, што гэта ў цэнтры было. Але ўжо дзе дакладна не памятаю. Я там толькі адзін раз была. Больше я захочу. Я не поспеваю. Yeah. Все, здається, живое.
М. Капец, я не ведаю, что сталося. Нібито інтернет у мяне адваліўся па ходзе. Блин, ну я спадзяюся, не будзе так рабіць, бо калі што прыйдзецца, да і ўсё, сыходзіць. Я не хачу, яшчэ не нагулялася. Не, на месцы. Жывем. О! Слухайте, пачакайце, у вас зараз нейкае дзіва на экране павінна быць па ходзе. Но мне показывае оверлей, што ўвогуле нейкая халера адбываецца. Ну, слухайте, я выходжу з гульні. Яна насамрэч гульня. Я не разумею, на якім яна рухавіку, але яна дужа дзіўна увогуле працуе тэхнічна. Дужа нестабільна. Вельмі дзіўна. У мяне яшчэ аніякая гульня вось настолькі дзіўна не працавала. Я абсалютна не разумею, у чым праблема. І вітанчыкі, Астор. Зараз я перазапушчу. Выбачайце. Музычку запушчу нейкую прышпільную. Галоўна, не самурая. О, у мяне такое є. Ну, будзе дзіўна. Блін, слухайце, праз 3 гадзіны выходзіць гульня лепшая за гэтую. Зараз я вам усё пакажу. Глядзіце, вось гэта. Мы гулялі ў яе гэтую гульню на стрыме, у дэмку. Яна выходзіць праз 3 гадзіны. Во. Прыблізна. Блін. Я не ўпэўнена, што ў мяне хопіць на 3 гадзіны. Ну, жесть. Ну, давайте паспрабуем яшчэ пагуляць у кавярню. Я вось... Блін, але яна рэальна дзіўная, працуе тэхнічна. Яна выдае карацей праз яе у мяне сістэма выдае такія багі, якія я ўвогуле з ніводнай гульнёй не бачыла. Гэта дужа дзіўна, просто невероятна. Добра, трэба пачакаць, пакуль яна запусціцца. Яна ў мяне яшчэ і ўвогуле запускалася, калі першы раз, то карацей, яна вельмі дзіўныя рэчы рабіла. Вось. Але запрацавала. І яна ж не новая, то бок ёй ужо там пэўны час ёй, і яе стрымілі самі распрацоўшчыкі. Але яна вось нейкія дзівосы выдае, сапраўды. З тым бы, канешне, было б файна, калі пераклалі б на беларускую, але... Нешта я не веру, што гэта будзе бліжэйшым часам. Я, напэўна, стала песімісткай, але рэальна проста праз тое, што вось глядзіш, фло не перакладаюць на беларускую. У танках няма беларускай мовы.
Калі мы самой сабе не патрэбныя, дык каму мы ўвогуле? Усё, загрузілася. Яна і загружаецца, дарэчы, чамусьці вельмі шмат часу. І гэта мяне здзіўляе, таму што яна запускаецца, загружаецца на маім кампутары больш часу, чым кіберпанк. То бок, калі я запускаю кіберпанк гульню, і я загружаю ўжо, сейф, ён у мяне запускаецца хутчэй, чым гэтая гульня. Хаця і там SSD. Таямніца тысячагоддзя проста. Нешта яны нарабілі з гэтай гульнёй, што яна працуе вось супер дзівосна і нестабільна. І гэта мяне дужа, карацей, засмучае неверагодна, таму што гульня, сама ідэя цудоўная, але рэалізацыя, шчыра кажучы, пагана. Бывала і горш, вядома, гэта не тое, каб просто жудасная гульня, немагчыма гуляць, але яна вось такая псуе экспірыенс, карацей, вось гэтыя дэталі. Так, хто нам дае матэрыялы? Трэба. Тарить треба. Котику. Все незадоволенные, писец. О, Коточки мои. Так вось хедхампер. До речі. А де хедхампер? Мы можем глядеть, что там с хедхампером далей. Хедхампер абсолютно задоволений життям. Ви поглядите. Ён щасливий котик. О, я сумую. Марк буде любить поесть. Головне, хоча б хедхампер щасливенький. Гэта цудоўна. Так, машина не зламалася. Цікаво. Город. Мы знову не можем собі знайти нових катков. Так, нам треба ось гэта. І нормально. Hi. Танки.
прийшла просто посрать. Я все бачила. Ти прийшла просто посрать. Ти чого йдеш нюхати? Huh? Hey. Блін, він тепер ударить хочуть від цієї відьмарки. Не подобається їй. Bye. Uh-huh. А, Uh, Oh, you, yeah. жесть, нам треба ще працівників, зрозуміло. Не даєм ради. Жесть. yeah. Що, нечто усі знову незадоволені, капздець. Huh? Hello. Oh, yeah. Okay. Hi. Всі. Ну чим тобі прибиральня не подобається, боже. Ну, я цілком згодна. Як можна бути незадоволений, коли стільки каточків навокруг. Капздець, просто невероятно. Жесть. Як розмовляти? Ні, треба скіл на розмовляти. Ні? Добре. Ну. Капздець, прийшла, насрала мені і ще Ah, й coochie. задоволена. Мені стрес. Треба каточку. Ой, ой. Добре. Я не розумію.
хоча б пригажосці зараз наведу нейкай. Не ведаю. Спадзяюся, што прыгажосці. Ну, нібыта лепш стала. Ну, знову нічого файного. М. М. Так, мне золота не хватает теперь. Ага. Не, ну пакуль ё. Які стрес. Во, прийшла і одразу сміття накидала. Ти нормальна? М. Hey. Мгм. Що ти прости не можеш? Ой, Саша, вітаю, вітаю. Дякую велике за розтяжечку. Ам. Як твої справи? Слухайте, мне чомусь, неглядячи на те, що гульня повинна мені чмурено як подобатися, яна мяне бесіць ужо. Просто праз усіх гэта тэхнічныя недосканаласці ейныя. Гэта капздец. Я так расчараваная, тому што гэта павінна была быць ідэальная гульня, а яна не ідэальная. Чаму яна не ідэальная? Ну, спадзяюся, што будзе лепш. Збольшага файна. Сёння нават не задзяўбалася занадта, таму можна сказаць поспех. Вось, чамусьці ўвесь час есці хачу проста страшэнна, і гэта пры тым, што я намагаюся крацей складана гэта ўсё. Я разумею, што калі я буду есці столькі, сколькі мне хочется, я буду павялічвацца ў памерах, просто я і так павялічваюся, але гэта будзе яшчэ горш, і вось капздец. Гэта дужа уплывае на мой настрой, шчыра кажучы. Ну, можа быць, але гэта капздец, то бок я ем столькі, сколькі мне звычайна дастаткова, і я вось зараз паміраю, як я хачу есці. Просто капздец, вы не уяўляеце, мне просто ажно дзярэ ўнутры, а я разумею, што, ну, гэта будзе зашмат для мяне. Ну, і вось прыходзіцца кожны дзень цярпець, і гэта дзіўна. Я не разумею, чаму. Так не павінна быць.
І гэта мяне бянтэжыць. Я разумею, што ў людзей могуць быць больш сур'ёзныя праблемы, але той факт, што мяне настрой увесь час падсапсаваны праз гэта капздец. Ой. А, Hi. Huh? Yeah. блін, ось ми на розних концах атрымліваецца. Я вось атрымліваецца, я зажралася. Тому што мяне ў хаце ежа, просто я яе не ем. Тому што я не лічу, што мне зараз варта есці. Yeah. Во, лімона гэта капзда, я тут цалкам згодная. Так я ем ежу, у меня, по-перше, котиков нема, а по-другое, мне ежа такая штука, так не ели. Yeah. Цішэй гульню зрабіць давай, зраблю. Ну яна, я ўжо казала, гэтая гульня даволі дзіўна у нефайным, у паганым сэнсе сябе паводзіць, чыста вось з тэхнічнага пункту гледжання. Напэўна, калі б я гуляла чыста як гулец, я б ніколі не заўважыла, але я гуляю як стрымерка, і таму мне бачна ўсе рэчы, якія недасканалыя. Ось так, напэўна, лепш павінна быць. О, у яго ёсць муж, і ён бібліятэкар. І халер сабе, якога мужика адхапіў. Ой, насрали. Спадабалася, калі гульня напілася ды перакульнулася праз сябе, не кожная гульня здольная на такія трукі. Яна не перакульнулася для вас, яна перакульнулася толькі для вас. У мяне было ўсё нармальна. Яна просто перакульнулася у ОБС. І гэта ўвогуле дзіўна. Я такое бачыла з чымсьці, з якоюсьці іншай гульнёй я такое бачыла. Мне здаецца, такое ўжо было, але я не памятаю, з якой. Вось. Дзіўная штука, конечно.
Блін, ну ось посрала і незадоволена, я не розумію. Знову нічого нового, зрозуміло. О, можемо вакенсі набити. Файно. М. Нам треба ось гета і ось гета, я думаю. І, ага, і ще зосталося файно. Значить, це кутбрю. Ага, молоко тепер треба. Круто. Ясно. Ну, крутей дивная штука. Блин, ось я набыла столики и все такое, а куди ставить? У меня же нема места теперь. Не хапаю. Добре, нехай покуль побудуть у шафі. Мяу. Мяу. Yo. Oh, Гуляються. Huh? Hi. Нам треба буде ще одного працівника, поході, а то зараз уже починає не давати ради. Hey! Мастачка. Все, круто прогутарили, нормально. Кутику-тику. Что там, кто там хрюкает? Что? Aw. Ну, доволі, катушки. Ні, ну катушки шмат чого роблять. Але тим не менее, як. Яны не сидять ось тут. У скринці яны не сидять так само, і на лежанці яны не сидять. Я не розумію, чому. Хтось тебе просив cold brew, а у мене нема. Ah, кути-кути. Hey, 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 hey.
Капець, напружена зміна отрималася. 100% треба допомога. Ну, магчыма, ўсё як след. Ты вмієш гратися. А, куті-куті. А? Що, спіть? Добре, нам треба полепшити каточків. Нехай буде курису. О. Буде зігатеть сярод вядзьмарак чараўніц і бізнес-персон. Ну, я навіть не ведаю, ці курису тут, каб запитатися, чого яна хоче. Вона, яна більш хоче зігатеть. Ну, я згодна. Я не разумею, чому ось тут такое меню, калі можна просто даваць піва і чыпсікі. Гэтага павінна быць дастаткова цалкам. Ну, вось дзе тут прыбіральня? А, ось тут прибиральня. Ясно. О. Стив. Ну, нехай ён будзе. Уладар котенят. Нам же молоко треба. Зараз. Молоко. На месяц. Чудовно. Закупились. Котеняточки мои, котенятки. Ударить. Нехай без соуса буде. Ён крыповы капздец. А цікава, з кімсьці з іх можна муціць? Напэўна, можна, раз, калі мы ўжо гэта паляпшаем узровень стасункаў, магчыма, можна. Я б скацін замуціла. О, як справа пайшла, глядзіце. З двумя офіціантамі. Коты бегают. О.
Все, гэта пайшоў нешта на карпарацкам размаўляць. Все, я не паважаю такіх людзей. Блін, уладара персцёнкаў пераглядзець, а не гэта ўсё. Ну я. Ну, мае цудоўныя, разумееце? Мае скарбы. Не аддам. Ну, можна, дарэчы. Не, я не ведаю, калі ў мяне будзе час, але мне цікава. Дарэчы, а ці ёсць пераклад на беларускую мову уладара персцёнкаў? Хаця я, напэўна, ў арыгінале паглядзела. Чаму б не? Ужо ўсё пачалося з таго, што Мелькот на студетах спяваў Ён не спяваў дрэнна. Ён хацеў каўкаць па-рознаму, адрозна ад іншых. Ён спяваў цудоўна, проста па-іншаму. Яму хацелася пець, каўкаць па-іншаму. Вось і ўсё. Усе справы ў гэтым. Што ён хацеў каўкаць па-іншаму. Не як усе.
от ні в чим не винувати. Ага. Так склалось історично. А, слухайте, з белорусскими сабами класно посидеть. Ага, ага, ага. Hello. Oh, yeah. Ні, ну про глядзець гэта ўжо уладара персёнкаў трэба. Цікава, з сабамі там тэатральная версія, расшыраная ці рэжысёрская. Моя улюбленая гісторыя пра уладара персёнкаў і рэжысёрскую версію ў тым, што карацей, першы раз, калі Краш глядзеў уладара персёнкаў, гэта была расшыраная не цалкам рэжысёрская версія, трошкі больш скарочаная. І гэта быў марафон, на які я яго прыцягнула ў Менску. Марафон амаль што цалкам рэжысёрскай версіі ў кінатэатры проста ўсю ноч. Гэта было ачмурэнна, але ён быў у шоку. Чалавек быў непадрыхтаваны маральна. Ось такі, які співають, як і всі скринки замість котячих домиків повживають. Мой були засновний режисер, це що за машина? Гэта Red Flag. Гэта чырвоны сцяжок, калі ён не можа паглядзець з табой рэжысёрскую версію. Што гэта за мужчына ўвогуле? Што за партнёр? Вось зорачка. Няхай будзе мовка зорачкай. Вось таму і былы. Ну. Гэта несур'ёзна. Гэта праверка на стасункі. Я не ведаю проста. Я разумею, што гэта шмат, асабліва калі гэта марафон уладара персёнкаў, але ён жа такі цікавы кшталту, як там можна спаць. Ну толькі калі гэта начны марафон, я разумею, там Краш амаль што засыпаў пад канец, але ён трымаўся, таму што ему было цікава капстец. Больш што у нас, напэўна, кава было да халеры карацей. Я лічу, што гэта праверка. Ну, і фільм прыгожы, класны, ну проста, ну, жесть. Yo. Мне не хапае. Yeah, yeah. Мяса. Hi. Танки. Oh, coochie. Мне падабаецца тое, што фільм быў зняты яшчэ тады, калі у індустрыі не перабольшвалі з эфектамі, у тым сэнсе з кампутарнымі спецэфектамі.
і ён выглядае цудоўна Oh, нават you, у yeah. нашы часы, то бок раз 20 гадоў. Ой. На жаль, вялікая колькасць стужак фантастычных, якія выйшлі ў той час, ну, трошкі пазней, калі сталі больш налягаць на тэхналогіі, яны не прыйшлі добра. Ну, не праходзяць праверку час. Гэта сумна. Не зразумела, рэжысёрскі варыянт. Oh, coochie. У сэнсе, рэжысёрская версія гэта адзіны спосаб глядзець вадара персонажа. Там столькі контенту дадатковага. Я увогуле шчыра, я памятаю, што на першы раз, калі я глядзела ў вадара персонажаў, гэта была звычайная тэатральная версія. І я зараз проста не магу уявіць, як можна скласці нармальнае ўяўленне пра сюжэт і сюжэтную лінію. Калі ты глядзіш тэатральную версію, кшталту рэжысёрская, ну, яна значна лепш. Ну, всё, бан. Гэта, ну, не бан, але тут трэба адукаваць чалавека. Ну, я разумею, што, мабыць, цяжка сидзець увесь гэты час і глядзець, але, ну, сапраўды, рэжысёрская... соркі. Ще цішэй зробіла. Дякую вялікі, што нагадаў. Выбачаюся. Трошкі горло баліць. Ну, таксама першую кінотэатры, наступны 100 разоў рэжысёрскую. Мне проста здаецца, што першы раз, калі ты глядзіш, ты ж не ведаеш, якую глядзець, што, мабыць, няма рэжысёрскай версіі. Ну, кшталту, я разумею, што калі сябры якія паказваюць, то не мае шансу не даведацца пра рэжысёрскую версію, але звычайна мне здаецца, што чалавек, ён не ведае такіх рэчаў. Дзед распавядае. Насою, калі будзем глядзець трылогію, я і сам збіраюся. Ой, я шчыра не ведаю, мне падабаецца ідэя, але гэта трэба знайсці час, каб гэта паглядзець. О, гэта здымак нашай бабулі. Калі я першы раз глядзеў рэжысёрскі варыянт, я не ведаў, што гэта адлічна ад арыгіналу, таму адчувалася, быццам бы я зварыцеў нейкі выпадковы сцэн, нават не памятаў. Я таксама. Мяне цалкам тая ж гісторыя. Мне здавалася, што я з глузду з'ехала, таму што я глядзела ўжо другі раз рэжысёрскую версію і такая думаю, блін, але гэтага не было. Што?
Я ўвогуле даведалася, што ёсць розныя версіі рэжысёрскай, толькі вось нядаўна, калі я ў кінатэатры паглядзела расшыраную версію, у якой не ўсе сцэны, што ёсць у рэжысёрскай, але больш сцэн, чым у тэатральнай. І я проста глядзела і такая, ну вось гэтая сцэна дакладна ёсць у рэжысёрцы, але чамусьці вось той сцэны няма. Як так? І няўжо я гэтыя сцэны прыдумала сама сабе ў галаве? І што, як, дзе? Вось, я, карацей, разумею ў гэтым сэнсе. Гэта капздец. Так, я могу набыть себе нормальную прибиральню, не? Где прибиральня нормальная? Ось ёсць усратая прибиральня, а нормальная няма. Мне здавалася, я павінна была адкрыць зараз. Сёння стрыміш 3,5 гадзіны, лічы фільме, нічым па часу не адрозніваецца ад звыклага стрыма. Я ведаю, але гэта трошкі іншы экспірыенс, таму што тут я гуляю, а фільм глядзець гэта ўсё ж такі трошкі іншае. Па-іншаму увага працуе. Ну і плюс стрыміць прагляд фільма я калі буду знову, то гэта я па-за сваім звычайным графікам. Таму што я лічу, што калі людзі ўжо падпісаліся на мяне глядзяць, і яны ўсё ж такі мяне глядзяць дзеля твіча і дзеля гульню. Я не магу стрыміць фільмы на твічы. Ну, кшталту я магу тэарэтычна. Ёсць стрымеры, якія гэта робяць, але гэта рызыкоўна і за гэта могуць блакаваць. І я не хачу, каб мяне заблакавалі. Такую маленькую стрімерку, звярнулі на мяне ўвагу і блаканулі. Таму вось і гэта даводзіцца рабіць на дыскордзе. І гэта трошкі іншае, і я лічу, што такі стрымы я мушу рабіць і варта рабіць увогуле па-за сваім звычайным раскладам. А ў мяне заўсёды ёсць час нават 2 разы на тыдзень нармальна пастрыміць у свой звычайны расклад. Я ўжо не кажу пра трэці, таму ўсё складана для мяне у усялякім выпадку. Трэба, напэўна, бізнесоўцаў прывабліваць. Слухайте, нормально. Вось што робяць два супрацоўніка. Ой. Навошта стрыміць уладара, гэта асабісты вопыт. Трэба мець можнасць спыняць. Што ты маеш на ўвазе? Слухайце, не такое ўжо пагана у нас кавярня атрымалася. З часам расцем. О, ён у нас будзе
яшчэ рамантаваць усялякія штукі. Файна, а то Я, я ага, сама я. ўсім гэтым займаюся. Трэба быў памочнік нейкі. Так, кампанія глядзець гэта больш весела. Мы вось глядзелі змярканне. Так, беларускі было правильно, так? І было весела. У усялякім выпадку мне падалося, што не толькі адной мне было весела. Таму можна і глядзець. Во, я таксама, ну кшталту, калі б я глядзела фільм упершыню, я б, напэўна, не каментавала, але я гэты фільм ужо глядзела 1000 разоў, ну не 1000, шмат. І мне было б весела каментаваць, і я вельмі радая, што ты таксама каментавала, і мы маглі проста сядзець і трындзець. Абсіраць проста Эдварда. Yo. Ah, coochie coochie. М. Oh, yeah. Oh, yeah. Hello. Coochie coochie coo. Coochie coo coo. Yeah, yeah, yeah. Coochie coochie coo. М. Гладіцца. Він така пригожа пані. О, клас, у нас бумбокс тепер ёсць. Клас, клас, клас. Я шчаслівая. Катки. Ну, ён ідэальны. Я хочу сабе... Ну, добра, у мяне ёсць плеер. Недастаткова плеера. Хаця бумбокс, канешне, больш круто, чым плеер, але... Я і плеерам задаволеная. Дык а што, сапраўды я не магу прыбіральню набыць новую? А вось, бейсік туалет. Так, у мяне няма золата на яго. І... Не. Крышталікаў мне хапае, мне трэба золата. А золата нам прыносяць бізнесоўцы. Няхай будзе больш бізнесоўцаў гэтым разам.
Я вось зразумела, што чым адрозніваецца ў больш класным плане бумбокс ад плеера. Ну, канешне, ён можа граць вось музыку прышпільна, як след, але карацей, для яго больш лагічна ўстаўляць касету. Зараз карацей, касета ўстаўляецца больш лагічна. Ну, я нават маўчу пра ачмурэнную штуку, што там ёсць кнопачка, дзе адкрываецца, адчыняецца самыя гэтыя дверцы. Гэта ўвогуле была улюбёная мая фішка ў дзяцінстве, але вось зараз покажу, дзе там касета. А вось у мяне ўнутры касета там є. Карацей, у бумбоксе там празрыстая вось гэтая вакетца, і там бачна, які бок у касеты грае. Вось тут не бачна, які бок у касеты, тому што ты калі яе ўстаўляеш, то вось, напрыклад, я хачу прайграць бок А, вось ён. І мне яго трэба ўставіць вось так. Каб бок А быў у бок крышачкі глядзеў. І гэта трошкі нелагічна, калі ты карыстаешся вось такім плеерам. А ў бумбоксе, канешне, гэта лагічна, тому што там ёсць вакенца, і ты бачыш гэты бок А. Выбух скрынка. Ну, сапраўды. Дарэчы, давайте я вам пахвалюсь уже, калі плеер адстала. Глядзіце, якая касета ў мяне цяпер. Таксама знайшла на барахолцы. Во. Ось такая. Бачылі? Бачылі такое? Капздец. Ну, Джонни в молодости, дитя Беларуси в молодости. Молодое дитя Беларуси. Карацей, там музыка. О, снова поехала, ясно. Вітаю Австралію. Нешта гэта гульня, яна вось не супрацоўнічае абсалютна. Вельмі прыкра. Так, яшчэ 2 гадзіны да выхаду іншай гульні. Ну, галоўнай гульні. Ну, так прыкра. Псуе настрой. Давайте я вам тады дам паслухаць касету. Я не ведаю, на якой это вот песні, але... О! Ну, я думаю, вы зразумели. Треки просто топ. Тут нават духаст ёсць на боку Б. Гульня зависла. Я намагалася запустить. А не, працуе. Просто вы не бачыце. Чаму яе
не бачно. Таємниця. Я не ведаю. Ну, покажися, гуля. Ти чого? Добре, у мене є варіант номер 2. Ось такі. Не вельми приємне. Ні, мені не подобається те, що ви бачите там. О! Я не ведаю. Ну реально, у тэхнічным плане гульня нейкая дзіўная, сапраўды. Hello. Не падабаецца на чым сядзець, я зразумела. Ну, зажраўся. О, і котка не спадабалася. Ну ты ахуеў, канешне. Прыйшоў, котка яму не падабаецца. Крэсла яму не падабаецца. Капздец. Осуджаю. Ну что, ребята, пришли засирать мне тут место. Ta-da! Ah, куті-куті. Ну, може йому ще і режисерська версія не подобається Олдера Персонга. Ну, гэта все. Заборонений уступ на територію кав'ярні. Нас так не прийнято. Yo. Ну. Ну, ось де ти Хедхампер. Ну, Хедхампер, він, ось бачиш, щасливенький каточок. Йому вже більше нічого не треба. І он чилить, ну, задоволений Хедхампер життям. Hello. Ah, hey! Блін, ён мені не подобається, він жадає мені заставатися продуктивною. Ти лох, хто ввогуле жадає таких речей? Кшталту. Жесть. Мабуть, йому ще й не хочеться працювати чотирьохденний працівний тиждень. Погутарить. А, Всім погутарить. Yeah, yeah. Погомонили. Погомонили, нормально. Мгм. Хедхампер, карацей, самы разумны. Ён з'ехаў з гэтай кавярні чыліць проста. Усім астатнім даводзіцца працаваць. Ага, на базавую прыбіральню нам не хапае яшчэ зусім трошкі золата. Ну і яшчэ адзін дзень без сральніку. Зразумела.
Добранька, добраноч табе, салодкіх сненняў, файнай пятнічкі, цудоўных выходных. Я, шчыра кажучы, сама хутка спаць пайду, таму што гульня ўжо трошкі надакучыла. Вось. Таму паціху буду сходзіць. Толькі калі, не ведаю, проста не застацца на яшчэ патрошачкі парабіць чаго-небудзь іншага. Не ў гэту гульню гуляць. Або ці відосікі паглядзець, я не ведаю, калі настрой будзе. Ай. Гэта праўда. Кучі-кучі-ку. Кучі-ку. Ау. А, кучі-кучі. Мне вось цікава цяпер паглядзець, ёсць у Steam яшчэ нейкая гульня пра менеджмент котка кавярні. Ай. І мне цяпер цікава паглядзець, параўнаць іх. Я не гуляла ў аніводную, ну вось цяпер у гэтую гуляла. Мінус сральнік. Нормальный сральник теперь. Кучі-ку-ку. О, А чому ён павінны цэнзурыць слова лёс? я, ага, я. Я ведаю пра гэту гульню, пра Played Up, яна ў мяне ў спісе пажаданага, і я ведаю, працей, вы мне раілі ў чаце, як гульню, дзе можна таксама гуляць разам са сваімі гледачамі на стрыме, я пра яе памятаю. О, я. Мне трэба аддзельны пакой рабіць для прыбіральні, я на гэта глядзець не магу. Ахаха. Кучі-кучі-ку. Сур'ёзна? Ау. Я. У мяне слова лёс на месцы. Я яго бачу у чаце. Таму дзіўна. Чаму яно у цябе цэнзурыцца? А, кучі-кучі. Нейкая антыбеларуская цэнзура у цябе усталяваная. Вось цяпер лепш. О, кучі-ку-ку. О-хо-хо-хо.
Message blocked. You would like to see this message? Дзіўна, у мяне ва всякім выпадку, ну гэта вядома, значыцца не на маім баку, таму што у мяне таксама ёсць блакіратар усялякіх рэчаў аўтаматычны, але лёс у мяне не блочыць. Магчыма, у цябе нейкія налады дзіўныя. Мне больш падабалася, калі было там цёмна. Зараз нібыта вось калідор такі утульны для котак. Всё, сімсы пайшлі. А, котику. Та-та-та-та. Huh? Oh, yeah. О, Hi, hello. ой, класно. Добре, треба, напевно, нову їжу відкривати. Буде. Элегантское кресло, элегантский стол. Ну, пришпильно один таки заиметь треба. Хлеб. О. О. Ай. Кому дерись? Нехай он буде. Котику-тику. Oh, huh.
Куті-куті. Ну, яке вже виглядає, починає виглядати в усілякому разі як нормальна кав'ярня. Потиху. Ай. Oh, hi. Нава тутульненька. Куті-куті-ку. Теперь мне захотелось, видите, у Симсах просто створить лот. Куті-куті. Скотка кав'ярні Мару. Там же можна відчинити, напевно, кав'ярню. А, я задумалася. Чи можна у Sims створити котка кав'ярню? Куті-куті-ку. Я просто навіть не ведаю ніяких, як там працюють ось механізми із бізнесом зв'язані. Але коли б яно так працювало, було б пришпільно. О, прибиральня нехай висить. Куті-куті. Бізнес Sims вельми добре працює. Продаєш дом, авто, нирку, де купляєш потрібні цілості. Ну, гэта правда. Так гэта і працуе. Менавіта таким чынам. Ці уступаеш у секту Feed Girl, калі ты разумееш, пра што я. Блін, тут пригожыя рэчы з'явіліся. Хачу. Блін, навошта я гэта продала?
Ага. А, не продала, боже, дякую. Пошанцевала. Що, ось гэта кузінес. Сюди. Мяу, мяу. У нас 26-й день. Oh, haha. Yeah, yeah, yeah. Hello. Ну чим ти Yo. незадоволен? Oh, Чим ти незадоволен, начал? Oh, haha. Як можна бути незадоволеним у таким місці, з таким креслом? Ти нормально? Yeah. Oh, coochie coochie. Yeah. Coochie coochie coo. Coochie coo. О, все. Кави йому треба було. Ясно. Hello. Hey, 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 hey. Yeah, yeah, yeah. Ah, coochie coochie. Oh, yeah. О, це нам. Мяу. Coochie coochie coo. Yeah. Ам, Hey. Hi. Hey, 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 hey. Oh, coochie coochie. Hi. Добре, я зрозуміла, що насамрэч гэта гульня. Тут асабліва не закаментуеш, і яна пагана ў тэхнічным плане месцамі працуе, але гэта вось гульня, дзе проста Yeah. мочкі сядзіш і гуляеш. Не ведаю, што тут каментаваць. Калі б у нас яшчэ ратацыя котак была, але у нас яе няма, просто нават простое, што не магу сабе новую котку ўзяць. Coochie coochie coo. Ah, coochie coochie. О, ты есці хочаш, выбачай, сонечка, арыгана. Не пакармілі арыгана. Oh, yeah. Hi. Yeah, yeah, yeah. О, нова їжа. Oh, coochie coochie. Oh, Зламалася машина. Oh, coochie coochie. Oh. Oh, yeah. Coochie coochie coo. О. Мгм.
Уяві, што ты ў старажытным Егіпце, якія жахлівыя праклёны ты давала б тым, хто не ставіць кавярні пасцеты 5 зорак. Панос. Як мінімум. Вельмі непрыемна. Максімальна непрыемна. Можна прыдумаць нешта і горшае, напэўна, але мне здаецца, вось панос гэта рэальна непрыемная штука. З гэтым складана не пагадзіцца. Рэжым штодзённы такі. Hello. Yeah, yeah, uh-huh, yeah. Hi. Yo. Пасидзеў на класнай крэсле, пагладзіў котку і незадаволена. Вось так. Пакуль кавы не будзе, сидзіць з кіслай мінай. Могуць вырашыць, што гэта не праклён, а ежа вінавата. Так трэба... Блін, ты маеш рацыю. Блін. Ох. Не ведаю, каб усе коткі пасля гэтага шыпунькалі на яго, на гэтага чалавека, як на ведзьмара. Вой, а ідэ кпім. Я не ведаю, як чытаецца. Калі ласка, напішы, як правільна, але вітаю ў каціным клубе, спадзяюсь, табе спадабаецца. Oh, coochie coochie. Yeah, yeah, uh-huh, yeah. Oh, yeah. Oh, cool. Hi. Yeah, yeah, uh-huh, yeah. Cool. Yeah. Oh. Yo. Coochie coochie coo. Лоукрафта бачу нейкі твор пра гэта. Пра злых кацянятак. Yeah, uh-huh, yeah. Oh, coochie coochie. Вось я была б, ну, кшталту у котка кавярню не ходзяць людзі, якім не падабаюцца коткі. Мне здаецца, найгоршы праклён гэта калі цябе перастаюць любіць коткі, а ты любіш котак. Гэта ж кабздец. Гэта жудасна. Coochie coochie coo. Hello. Yeah, yeah, uh-huh, yeah. Oh. Yo. Oh, yeah. У нас нема хлеба. Так, стоп. Холера. Понапрыходзілі. Oh, coochie coochie. Вітаночки, Тодзі, вітаночки. Паціху. Coochie coochie coo. Паціху, думаю, скончыць. Але неяк ужо падзаліпла. Oh, yeah. Oh, А ты шо, як coochie там? coochie coo. Блін, ну трэба цяпер чытаць гэты твор. Ну, амаль імперыя. Вось, бачыш.
Ось такая кавярня. С котиками. М. Так, нам не хапае цяпер ось гэтых чырвоненькіх штук. Хто іх прыносіць? Ага, вось такія. Грошай пакуль нормально. Так ладно, у тебе ж был митинг. Ой. Ты не хочаш зладзіць вось у рысу ёсць рымы, як я намалюю. Ты не хочаш такія ладзіць? Hi. Yeah, yeah. Я б ладзіла, напрыклад, але мне... Ну, я просто паглядзела яе на стрымы, і яна вось малюе як про, а мне сорамна паказваць, бо я малюю як вось карта ляжа, як масць гэта будзе. Ну, кшталту, абы было. Я больш хаатычная ў сваім маляванні. А я не хочу з'їхати відсюди, поїхати в город. Добре. І тепер треба салатики. Ясно. Малюю як могу. Прочности не пахнет. Ну слухай, у тебе классные малюнки. Это все подман на классе, я зрозумела. Oh, yeah. А, слухай, я насамрэч думала зрабіць стрим чыста мы з гледачамі нешта прыдумляем і малюю. І я гэта малюю, але напэўна табе такое падыдзе. Ты шчаслівенькі, мы можам зараз праверыць, але мне здаецца, што ў цябе ўсё роўна. Ты літаральна самы шчаслівы кот на гэтай зямлі. Во, глядзі. Ты шчаслівы абсалютна. Ты просто шчаслівы каточак у шчаслівай сям'і. Шчаслівей больш няма куды. Спадзяюся, што твой шугар-дэдзі корміць цябе найлепшым кормам. Вось, некім замежным, суперсмачным, дзе шмат бялка і палезных рэчываў карысных. Вось.
Нават табе вось як усялякія эксперты ў тиктоку нешта там сыпле класнае у твою ежу і разбівае яйка перапелкі. Карацей, перапелкі на яйка. Карацей, у цябе хутчэй за ўсё жыццё просто супер ачмурэнае. Я гарантую, ты самы шчаслівы каточак з нашых усіх каточкаў. Не, тэхніку мне рэальна гаўно, мяне з густам добрая, таму нармальна. Ну... Не ведаю. Ну, ўсё адно ж цікава паглядзець. Ну, сам думаю. Я, вось кажу, магчыма, я гэтак самым чынам ставлюся да сваіх малюнкаў. Але ў мяне і густу няма, я проста абы як. Як прыпёрла, так і намалявала. Амаль усе мастакі да сябе гіперкрытычна ставяцца. Магчыма. Але я нават не мастак. Ха! Перагуляла і знішчыла. Нарэшце, мы можам узяць сабе каточка. Божухна, Тодзі, хочаш быць каточкам? Мяу, я зразумела. Нешта мне падказвае, што гэта так. Ё. Такая думка. Вера. О, место для помалевать. Все больше и больше трудно становится. Зараз мы бачым двух мастакоў у дзікай прыродзе. Яны спрабуюць прынізіць сябе адначасова падтрымліваючы адзін другога. Вучоны зараз не ведаюць сэнс гэтага рытуалу. Трэба гэта, напэўна, было чытаць іншым голасам, як у гэтага чаріка стал там. Зараз мы бачым Дроздоў, вось ягонае прозвішча. Зараз мы бачым двух мастакоў у дзікай прыродзе. Яны спрабуюць прынізіць сябе і адначасова падтрымліваюць адзін аднаго. Вучоны зараз не ведаюць сэнс гэтага рытуалу. Ці неяк так? Я магу
привабить коток. Uh-huh. А, Yo. нарешті. У нас будуть котки. Huh? Ой, Hello. нові котки. Oh, yeah. Hi. Hi. Ну, это правда. Ми всі такі. Yeah. Дякую. І розтязушка, божухна. Почекай, каточку. Yo. Треба каточку взяти. Значить, це так, каточок. Нам треба брати каточка. Глядите, у нас є ось такий каточок. О, это ігрунчик. У нас є зіпер. Ось такий он ляснутий шери. Так ён же, ён ляснутий. Ён... А, ні, нормально. Ад яго... У яго є пах. Добре, якого ти хочеш, яким бить? Такого я берем. Так якого? Шерого? Темного? Рудого? Тодді вибирає. Мабуть, ти так само хочеш бути котиком у гульні? Хочешь стать котиком? А ти яким хочеш бути котиком? Так, Тодді, скажи, яким ти хочеш бути котиком, і Краш, скажи, яким ти хочеш бути котиком. Що, тепер прийдеться гуляти, поки ми не зберемо і Тодді, і Краша. І... Шерый и темный. Ну давай, не веду, будешь некий модник. Гляди, ён супер крутый. Шером о. Ну тут нема. Тут бачиш, тут есть такие, пакуль что. Такие и такие. Обирай его из гэтых. Я веду, что ты больше. У Шерага добре. Давай ты будешь Шеры Тодді. Ці ти модником. Уже все, я брала Шерага тобі. Oh, yeah. Капздец, конечно, гэта каштуе. Ой. Крутого? Добре. Будзе на чарзе. Я ўжо Тодді раней прапанавала. Hello. Oh, good to go. Oh, yeah. І халери, як шмат треба мацуватися, каб атрымаць новы слот на катоў. Капец. Oh, yeah. Hey. Hey. Котику-тику. О. Uh-huh. Uh-huh. Ну, я просто не хочу нікога з іх гэта пазбаўляцца. Яны мне ўсе такія дарагія. Oh, кути-кути. Ну, толькі калі іхні гаспадар не скажа, але, ну, я не веду, мне все для мяне важныя. Ці, напэўна, можна паглядзець, хтось з коцікаў дублюе здольнасці адзін аднаго. Тады, канешне, можна нешта думаць. Hello.
Чисто каб шанец і ў Тодзі, і ў Краша долучыцца да гульні. Капздец, усе хочуць патрацець. Каткі, каткі, каткі! Пс-пс-пс. Ясна. Яшчэ адзін дзень і Тодзі будзе наш. Найс. Чыпсікі ў нас з'явіліся нарэшце. Ну, гэта не зусім чыпсікі, праўда. Новыя інгрэдыенты, божухна. Бульбачка затое. Блін, есці захацелася зноwu. Халера. Ежа. Эх, поесцем зараз. Гэта дыван у выглядзе коткі. Трэба браць, я лічу. Знову змрочны коцік. Кажа, цяпер шрайн выглядае значна лепш. Я б нават сказаў, што падобна на скрынку з картону. Чаму шрайн такі важны? Важны шрайн тым фактам проста свайго існавання, тому што не самое месца важна, чаму ён быў пабудаваны. Людзі яго пабудавалі, каб ушанаваць коцікаў, якія тут жылі. То бок важна менавіта тое, што ён быў пабудаваны дзеля коцікаў. Добра, я зразумела. А дзе музыка?
Нема музыки, ясно. Так, это не та музыка, про якую я подумала. Достатково епічно. Ну. Мені просто забанять з таким гуком, ну його виражає сам Twitch, я упевнена. Тому треба включити нечто інше. Давайте я вам емовську музику включу. Коли гульня не хоче, буде емо-музика. Ось вам як. О, давайте я вам ще буду показувати, до речі. Я ж можу показувати. Сек. Показується? Показується. Найс. Працює? Ну, момент з матриці, так. Але я думаю, там просто, мабуть, гук не такий чистий. Цікаво. Музика вернулася? Вернулася, добре, все, мінус. Мінус емо музика. Huh? Hi. Hey, Oh, oh, yeah. Oi. Ну добре, добре. Давай зробимо так. М. Давай. Поїхали. Ось тобі. Бачиш, шкарпетка. І вона тематична, абсолютно. Марк, слушай, скорее я буду показывать шкарпетки, те что? И это нават не только шкарпетка. А! Мені все, Емовська. Гурт, ось там. У тим боку у мене є інформація, повинна бути со Spotify, називається Закон Гука. Гурт. Ой, там не... там шорти, все нормально. А ніяких панцушотів вам.
У меня кожны дзень 2007. У меня заўсёды 2007. Хтосьці абасраў прыбіранне, ясна. Гурт, дарэчы, ён не з тых часоў. То бок ён адносна новы, калі верыць апісанні у Spotify. Але я думаю, што яны таксама, яны шараць з тых самых часоў. Арыганачка, не сумуй, вось табе паесці. Ну слухай, мне ў 2007 таксама было не дуже шмат, мне было 13, але я ўжо шарыла. У мяне было не так шмат шмоту класнага, але у мяне было. Я просто фанацела па чорна-ружоваму ўсяму. Гэта капздец. Да і ўвогуле, я была просто эма, нягледзячы на тое, што ў мяне не было усіх гэтых прышпільных там і пірсінгаў, і фрызуры, але ў душы я была максімальным эма. Наколькі гэта ўвогуле магчыма было. Нам діпфраєр потрібен. Ага, на його не хапає трошки. Я со шкарпетных сведкаў поразмаўляем про Бога. Я не хочу іх хатаваць нікому, Эрыка. Дарэчы, вітанкі, не павіталася з табой. Не хочу. Я вось хедхампера аддала, і мне так прыкра. Вось на што я его аддала. Мой хедхампер не дам нікому, ўсё. О, давайте, блин, я просто боюсь, что снова гульня ляснется, але давайте я захаваюся, и я дам вам магчымасць замовіць як след за лапки. Ужо, калі мы гэта просто перайшлі ў рэжым фона, дзе вы слухаеце музыку, давайте гэта зробім. Все як ранее, весь экспириенс. Так, давайте я приберу вось на погадать всякие штуки с киберпанку, котку приберу и у нас трек. Все. Готовая. А боже, я на 34 дюймах. Вось тобі котка туди.
гатовы. Так, гэта дарэчы, гэта яшчэ не самая большая котка, не самая вялікая, якая магчымая. У краша ёсць забаўка такая. Яна просто чмурэць велічэзная. Тут зараз адно на другое накидывается. Краш, калі хочаш, ты тут можаш прыйсці паказаць сваю котку велічэзную. Прынята. Песня ў чарзе. Зараз толькі гульня запусціцца. Яна вось зараз загружалася, а цяпер ёй трэба падумаць яшчэ. Я не разумею. Капздец, вы гэта чулі? Капздец, нейкі быў... О, паехалі, божухна. Вам толькі дазволь. Так, адразу вялікая... Дужа карацей, вельмі прашу, не замаўляйце песні, якія мне скапірайціць потым. Ну, будзе нейкі клейм, ці выража мне потым. Не рабіце такога, лепш замаўляйце беларускія песні, большасць з іх не клеймяцца. Зараз. Ну. І яшчэ, ну, вядома, тое, што ёсць у Spotify. То бок тое, чаго у Spotify няма, я вам не ўключу. Гэта проста незручна банальна. Таму што я запускаю вось з тэлефона, каб не альтабацца ўвесь час. Ну і плюс... Не, вось там. Там. Вось ёсць гэта вельмі зручная штучка. Так. Знову гульня не адлюстроўваецца нормально. А не, нормально. Все. Все, у нас ее фритюр. Па-першае, з нецэнзуршчынай лепш не трэба на ўсялякі выпадак, таму што у нас ужо была нейкая песня, там, дзе было слова, якое лепш не выкарыстоўваць на твічы. Я яго і ў жыцці не ухваляю. Дык яшчэ яно было ў песні. На твічы за яго ўвогуле забаніць могуць. Карацей, лепш утрымацца, а па-другое, проста... Хутчэй за ўсё, калі гэта песня на беларускай мове, яна не будзе скапірайчана. Калі гэта песня дужа папулярнага выканаўца, хутчэй за ўсё скапірайціцца. Ну, не беларускага. Хутчэй за ўсё, калі гэта беларускі выкананец, у большасці выпадкаў ўсё будзе нармальна. Ці калі гэта саундтрэк нейкага і папулярнай франшызы, там фільму, ці гульні, можа таксама скапірайціцца, але з гульнямі больш спакойна.
Так, не, я буду поинты коток чакаць, пакуль не з'явіцца Тодзі. Яшчэ ў мяне пытанне, у вас таксама падчас алертаў чамусьці проста гук музыкі становіцца грамчэй, ці гэта толькі на маім баку такая херата? І гэта вось такога у мяне ўвогуле ніколі проста не было. Гэта толькі падчас таго, як я стала гуляць у гэту гульню, з'явіўся такі баг. У вас, блядь. Я спадзявалася, што хаця б вы гэтага не чуеце. Гэта так бесіць. Тодзі! Ну, магчыма. Я ўжо не здзіўлюся. Всё, гэта Тодзі. Тодзі на месцы. Тодзі, гэта ты! Бачыш? Ты! О, ты у нас... Глядзі! Кем ты будешь? Ты у нас можешь быть бизнесоўцам, ці ты у нас можешь быть бизнесоўцам и просто ладзіць добра з бизнесоўцамі, і можешь быть бизнесоўцам, які просто зарабляе грошы. Красці збіраецца, я не ведаю. Карацей, Тодзі, што ты абярэш? Блін, ну калі контент не для стрыму, то не. Выбачай. Мне цікава, канешне, зараз зацікавілася, капец страшна, але я не хочу рызыкаваць. Любіш, то бок ты коуч. Вось гэта то бок ты. B2B. Я зразумела, вось гэта ты B2B. B2B каток. Знову кагосьці трэба наймаць, бо ўжо не хапае рук. Okay, hi. Oh, huh. Ще одна незадоволеная. Ну, у нас краш наступны на пераўтварэнні ў катка. І гэта перад тым, як узяць яго, трэба будзе кагось з каткоў аддаць, знайсці для кагосьці з іх хату. Для мяне... Ну, я ўжо вырашыла, што я кагосьці аддам, я не ведаю каго. Паглядзім, у каго скілоў менш за ўсіх, таго аддам. Во, каткі. Так.
Гэта будзе краш, тады руды, рудзенькі каток з рысачкамі. Найс. Треба, напэўна, ежу адблакаваць. А, не, стоп! Стоп! Там ёсць слаты пад катоў! Слаты пад катоў бачу. Найс. О, пагуляць з катом! Тебе придется усіх поміняти принаймні 2 рази, наколькі веду, каб не прийти. Не, я супраць. Бля, ну гульня, конечно, мразь. Просто... Будзе дуже смешна, не, калі гэтая херата мне ўсё зламала. Окей. Онь, халер сабе, у нас байк, моцик. Все, погулялись с коточкой. О, а что? Яго толькі ўнутр. Окей, зразумела. Котику. Добре, чого у нас не хапає? У нас молока трошки не хапає, а так агулам живем. Нам знову золото треба. Забавки з'явилися, гэта файна, але нам треба тепер золото. Ясно. Золото нам приносит бизнесовцы. Тому... З рыбцами пакуль нормально нібыта. Яшчэ ежы. Вітаночки, сержант Гайзер. Yo.
Ой, так. Сержик the Ninja. Сподіваюся, правильно прочитала. Вітаю у Катіному клубі. Сподіваюся, тобі тут сподобається. Да і нешта і нечакано. Я ввогуле 2 години тому збиралася заходити, а тут нешта... Музику почали слухати і понеслося. Гляді, Курису, ти тут є що у нас є? Ось, як твої справи, Курису? Ось. Ось ти де. Ну, прихожу. Yo. Катки, катки. О, супер Котя! Треба брати супер Котю. Ну, гэта зера пытанню. Супер Котю треба брати. Холера, нам треба брати чоловіка буде. А, куті-куті. Сир. Хліб. Яка пропанова? Ай. Что делать? А, прибирали. Треба хтось, яка прибирався. Конечно, я уже не даю ради. А, куті-куті. Yeah, ага, yeah. Не, ну там був. Ти в сенсі, що був до гэтых гнірок? Зараз 5 накатав ліміт, але я працюю над тим, каб яго павялічыць. Холера.
Так, я зрозуміла, нам треба гэтых прибрати і рибси і матеріал тепер треба. Ну ё такое. О, треба полепшити доті знову. До речі, до мене тільки що дійшло гульня про котов. І тут катуй мене, ратуй мене. В тому сенсі, що я розумію, що катувати це не про котов, але смішно трошки. Погулятися з катком. Додзі любить, коли з ним гулялися, я зауважила. Всі інші мої катки більше самостійні. А не, я не хочу этого кота кормить. Блин, мне не цікаво. Капец, як ваш шмат. Напружений геймплей пошел, капец просто. Я не могу просто з гэтых алёртаў, гэта пиздец. Окей. Неужели треба прибиральню номер 2 ставить? Почекайте. Капздец. Нормально пока что. Живем. Всім своїм тілом ти прагнеш скрабу,
радую всім своїм тілом. Всім своїм тілом. Я шалела ад казітання волосів. Ось, до речі, скраб бородой, гэта пиздец. І твоє серце б'ється з ребрів, так що стань нікугамон. Як наркотик вабить гетий бородатий феромон. Бери вось моя мама. Просто не. Тебе вось буде секс з бородатим мужчином. Это гучить бы погроза. Ти почала долічувати до старту хвилини. Секс з бородатим мужчином. Усё доводится само собой, все равно ночью этой теплой. Кути. Все, бородатые мужчины юнайт. Мне подобається Тодді. Ось ти у прибиральні чисто ляжиш такой чашиці. Знайшов місце. Все, коточки спять. Боже мой. Нам треба это. Я вже йду на дно, ковток, далі все одно. Ти залишаєш мене, знову клята залежність. Шум, дим, прокидаюсь сам. Мій дім, де заснув, де впав. Що буде далі, скажи, час мені не належить. Лікуй мене, рятуй мене, я так боюсь сам. Я сам, живий зі мною. Лікуй мене, рятуй мене, дай може ще грам, не будь святою. Ясно, бородатые. Ну, ось з бородою, ось як скажу, як користальник на другім боку, коли йо просто ось, коли яна супер коротка, яна супер колется, і смактаться з таким партнером, гэта бы з щоткай такой вельмі жорсткай терціся тварам, гэта супер непрыемна насамрэч. А калі гэта ўжо даўгая такая барада, то нармес. Можна жыць. Кути. Ну, реально з наждачкой. Скуры потом просто пиздец. Кути. Лiterально. О-хо-хо. Кути. Кути. Жорстко про бороду. Ну это кьё-кьё. Мне просто былі ў жыцці перыяды, калі ў мяне вось гэтая наждачка мне просто расцарапала твар. І гэта, дарэчы, ёй яшчэ супер паганая тэма з тым, што калі
спадар карыстальнік барады, уладар барады, яе яшчэ і не мые, то бок твар нармальна не мые, то ён потым можа вельмі непрыемнымі прыщамі заразіць дзяўчыну, таму што у ягонай барадзе будуць бактэрыі усялякія. Ён расцарапае твар жанчыне, і там карцей кабзда проста. Таму абсалютна сітуацыя гаўна. Таму, калі барада, то ўжо нармальная. Каб яна была мяккая такая. А божухна. Ну, барада павінна быць ужо нармальная. Калі яна не нармальная, лепш не лезьце. Calling out Mayday. Calling out Mayday. А што з блондынамі не так? Yeah, yeah, uh-huh, yeah. Oh, It's so dark, it's so dark here in space. It's been so long since I've seen a face. My Іх валасы мяккі? Праўда? А, крути, крути. Не ведаю. feeling, feel like I'm going insane. О! Є! У нас ліміт каткоў павышаны. Божухна. Нарэшце. Всё, засраныя прыбіральні, кабзда проста. Всё. Можам потым, калі што, браць яшчэ каткоў. Calling out Mayday. Calling out Mayday. From the sun, beyond stars, I hear Ясна. they're coming close. Я не ведаю. Hello. У мяне вось неяк іншы экспірыенс. Ну, ва ўсялякім выпадку, мне здаецца, блондынаў... Пэўна, я проста не смакталася з блондынамі. Добра. yeah. Такая подумала. Oh, Крути, крути, крути. hello. Так. Ці там... Гэта не краш. Гэта іншы каток. Што за фігня? Не. Я буду чакаць, пакуль не прыйдзе коцік, якога хацеў краш. Крути, крути, крути. Ну, хаця б яшчэ адзін дзень паспрабую. Менавіта яго. Hi. Чаму ты ідзеш без чаргі коціка? Yeah, uh-huh, yeah. Так, мы не дамовляліся. Ну, я не хочу просто, разумееш, я на кармёжкі, я выкарыстоўваю ресурсы. О, пачкомат. Найс. Русла ідей не разышоўся ток. Напруга і гамеапатычнай даўкі краявід наступны мікрахвалёў картыль недаедзены кавалак шчасця. А, крути, крути. Яшчэ адзін дзень зманаваны к чорту. Лялька зябла рабоча паша і парожняй шчапы ў чужым пакоі. А,
Милкшейков у нас еще нема. Добре. Окей. Я возьму этого кота. Ты просто хочешь, как бы... Вон. Модник. Я просто не хочу. Ось і минулим разом так само він був. Я його не хочу. На що мені кот, який мені не треба? Я стільки рибсел марную. Я у всіх котів люблю, але я хочу кота, який хотів краш. Як додати краш? Oh. Coochie cuckoo. Бля, яка пісня файна. Її у мене нема, до речі. Ну, хоть до мене пісню. Додала. Zaryly w paczkomat jest jedynym moim bratem. Gdybym miał się z kim przeżenić, to tylko z paczkomatem. Gdybym kiedyś gdzieś wyjechał, to pozdrówcie tatę. I powiedz
powiecie, że uciekłem z kraju z paczkomatem. Gdy dostaję SMS-a, Paczka czeka w paczkomacie. wtedy jestem tak szczęśliwy, że normalnie robię w gacie. Ej, bo coś mi się wydaje, że mnie wcale nie słuchacie. Będziecie musieli słuchać, gdy was zamknę w paczkomacie. Jaka poczta i jaki kurier ziom. Paczkomat dla paczek to jak dla człowieka dom. Nie chcę patrzeć jak się wleczysz, bo samochód, którym wjedziesz swoje paczki to naprawdę jakieś zło. Słuchaj, jestem głodny, poratujesz mnie. Блин, ну не той код. Nie ma sprawy, wyślę ci go paczkomatem. Słuchaj, wiesz, Tereki, musisz szybko do ciebie. Добра, гэта Эрика значыцца. Przyjdę do paczkomatu. Яна пайшла уперад краша. Zalegam z podatkiem, sorry, mnie to nie obchodzi. Ja od listonosza nic po prostu nie przyjmuję. Eryka, Paczkomaty to jest ty wszystko, tu? czego potrzebuję. Do skrzynki przychodzą listy, ja ich nie wyjmuję. Paczkomaty to jest wszystko, czego potrzebuję. Wysyłają groźby, myślą, że się tym przejmuję. Paczkomaty to jest wszystko, czego potrzebuję. O, gdzie się święta prezenty pod choinką położę. Jak nie wyślesz paczkomatem, to No. ich nie otworzę. Jeśli masz problem z wysyłaniem paczkomatem, to pogadaj sobie o tym z moim Всё. adwokatem. Sorry, lecz paczkomat jest Мне здаецца, правильно написала. Gdybym miał się z kimś ożenić, to tylko z paczkomatem. Гей, Gdybym kiedyś Всё. gdzieś wyjechał, to pozdrówcie tatę i powiedzcie, że uciekam z... Paczka czeka w paczkomacie. Wtedy jestem tak szczęśliwy, że normalnie robię w gacie. Ej, bo coś mi się wydaje, że mnie wcale nie słuchacie. Będziecie musieli słuchać, gdy was zamknę w paczkomacie. який у тебе трейд зараз? Зараз. Ты крутая котка. Ты додаешь +2 крутости до моей кавярни. Ты просто классная. Все. Где краш? Я поливала на краш. Где мой краш? О! О! Ну гэта не тая котка знову, блядь. Капздец. Гэта здзек нейкі. Что гэта такое?
песня. Не, не. Я могу уже брать эту замок. Ты гонишь? Мне всего хапає. Ничего не ведаю. А, треба машину для мілкшейку, зрозуміло. Божухна. Снегопад, землетрус и страйк. Здесь и там собратись не лайк. Стужка блогов, флут і спам. Хтось трапляє у рай, хтось у інстаграм. Буенос-Айрес і Париж, Барселона і не свіж. Ён звертається до всіх United Nations. Індостан і Єврозв'яз, Вільня, Рим і Гондурас. Ён повсюд як CNN, ён фейсбукмен. Ну, мне кшталту, я розумію, що за кожного своя ачивка, але мені ж цікаво менавіта такого катка, якого я хотіла. Що мені інше? Ти зайшов в астрал і додав хештег. Модний бренд або новий трек. Буенос-Айрес і Париж, Барселона і не свіж. Ён звертається до всіх United Nations. Індостан і Єврозв'яз, Вільня, Рим і Гондурас. Ён повсюд як CNN, ён фейсбукмен. Найс. Так. О, треба ерику полепшити. О, ще більше. Это не рандомное КТ, а сюжетное. Окей. Просто там був інший каток. Я хочу, как бы, менавіта ён був. Ён звертається до всіх United Nations. Індостан і Єврозв'яз, Вільня, Рим і Гондурас. Я просто подумала, что тебе будет пасовать сябравать с чаровницами. Ён звертається до всіх United Nations. Індостан і Єврозв'яз, Вільня, Рим і Гондурас. Ён повсюд як CNN, ён фейсбукмен. Фейсбукмен. Фейсбукмен.
Hi, hello. Добре, я беру котку. І гэта будзе краш цяпер. Пиздец. Наново ўсё, наново. Добре. Ну, вядома. Гладить котка. Жесть, сколько працы тут. Что такое, Сонечка? Не мое же, не мое же. Жесть. Ну и где кот? Капздец. У скринці спіть! Яны ўсё ж таки спят на месцах. Божухна. Треба куплять будзе, значыцца. Жесть, я думала, яны не спят на своих местах, а яны спят. Жесть. Все, скончились материалы. Окей. Поличка. А, у меня нема месца, добра. Гэта нават можа і да лепшага.
тебе. Ты гуляла у хоккей, ое, толькі дошкой няма. Помылился саперня, раз, два, и застался тебе. Толькі гузик, и застался тебе. Толькі гузик, и застался. Треба ще скриночок тепер здобути. Толькі гузик, толькі гузик. Я не хочу нікого брати. Ні гэтым разом. Хочете. Кохання пройшло, як пара пива, і воспомина, дива, деля мяне в вакенці. Не хапає. Кожний вечір твой портрет, тебе руси, комунальні. А, не, нормально, ще є. З кастету були на радіо, об'яви шпурлялись, мабуть, в Смоленську ти сховалась, і застався тебе. Тільки гузик, і застався тебе, тільки гузик. И застался тебе, толькі гузик, толькі гузик, толькі гузик. Ah, good to go. Мені терміново треба ще один чоловік, ніж то я реально не даю ради. Капздець. Що котка кричить нейкая? Сустрелись мы, не выйду на сайте, толькі за гроші, жонки пробачте, кошти ураниці, еўра шкавалі, півы маузер не скрывали. Сейка позбегла, крику зазюли, штаны ад Версачи, ты скромбом. Попач тусите. А, Кути-кути. И застався що Тодді, що Ерика. Сидять гладиться. толькі гузик, и застався тебе, толькі гузик, и застався тебе, Ще. толькі Во, полосатенькая кітка. Во, я яго хочу. Вось гэты кот, ён можа быць краша. Кути-кути. Стеражися, калі адгрукочым салют лістапада. Небо спрыгнецца, ужо сыпле зіма. Що зараз буде спунькать? Пригожа. Дасылай свае прывітанні па радыё птахам. Ты хто далей не вернеш, і пэўна не варта. Мне здаецца, гэта баніць за гэтую песню, не? Ці я пра іншае думаю? Ah, кути-кути. Проняси свое палкое слово нашим шляхам адвечным. І адчуеш недзе ўнутры, як Ну, а чаго вы... Во, глядзіце. А, гэта Тодді і Ерика. Яны спяць.
Вы глядите просто. Ну? Все. О. Ну, няхай яшчэ больш шарыць за тое, як усё направляць. Наладжваць. Всё, я не ведаю, якога кота змагу адхваціць, каб гэта быў краш. Але я ўжо хачу проста здабыць сабе краша і, напэўна, ісці спаць. Блін, вось я нікога не хачу лапаць, мне рана, мне здаецца, яшчэ. Hi. Hi. Полосатенькие, рысачкавы. Блин, і гэтага не... Капздец, гэта просто здзек, я зразумела. А гэтай песні няма, дарэчы. Таму пішы, калі ласка, іншую песню. Няма. Ну, я хлусіць не буду, няма яе. Я утіку-тіку. Hey, hello. Я у пошук забіла, там няма ўсё. Ну, блін, я не ведаю, якім чынам туды. Ну, няма. Ну, няма. Мяне і ніякага апошняга альбома таксама няма. Я не ведаю, як гэта працуе, але вось так. Oh.
кучі-кучі. Yeah, ага, yeah. А кольки я вже стримлю? Хедхампер, вибачай, я не буду переходить по посылце, потому что меня гульня накроется просто. Накрыется максимально, тому я не буду переходить. Ну, неким чином вось живем пакуль што. Насцана, правда. Складана. Складана вельмі. Во! Во! Гэта краш. Всё. Сапраўдны краш. Unlocked просто. Куди? Куди? Нет! Ні! Курва! Я уже... Пиздец! Ну что за какая-то за хуйня? Я уже працавала над тим, как його приманить. Ну что, пиздец? Все, минус 100 из 10 гульня, просто говно. Пиздец. Non-consistent gameplay 0 из 10. Капздец. Не ухваляю, не гуляйте в это говно. Ну круто. Мне уже срака сгорела з гэтай. Пиздец. Это несправедливо. Хуйня нейкая. Абсолютная хуйня. Ну что вы? Очнулся холодным борте. Блять. Тупые алерты. Все, я перешла в режим, где меня все бесить. Пиздец, блять.
Ну ходи сюди, ходи сюди. А! Мой кот. Все, смокчи гульня. Мой кот. Мой кот. Мой кот. Все. 7 годин гульни на кота. Где ты там? Суперкот. Що його за риси? Йон шукає сам собі їжу. Малайчинка. Ну краш. Тупо найлепше. Йон тусить з панками. Так. Гэта Йон. Суперкот. Паляўнічы кот. Блин, трэба паклікаць краша, пачакайце, гэта важна. Всё, я пайшла клікаць краш. Трэба ему паказаць. Пачакайце. По мостацку заметаем следы, крадучыся, як драпежная котка. Ні святыні я і не ты, але вольным стаць у перспектыве можна раз. Мы люди ставкі на небудзе, гэта два. Ціха з'ехала моя голова. Во, кот. Во, гляди. Зараз покажу ще. Де гэты разбійник. Во, бачиш? Ось гэты. Ось гэты ён зараз дзярэ. Во, бежить. Гладится з дзядом. Вот, это вось твой кот. Все. Все. Крашу хваляе. Это самое главное. Или гэта капздец. Гульня стала просто жесть. По напружанні, капзда. Шмат усяго адбываецца, але з часам яна больш цікавая. Трэба, напэўна, яшчэ одну будзе прыбіральню. Але гэта ўжо ўсё. Мне здаецца, што зараз найлепшы момант, нарэшце... Добра, я яшчэ набуду миску для ежи. Я думаю, что вось этот день скончится, катки пойдут спать, и нарэшце трэба ісці спать. Только давайте просто поглядим новую гульню, якая там вышла. Я ее куплю, погляджу на то, якая она пригожая, и можно ісці спать. А вы будете меня проклинать, что завтра на працу и просто я усе полимеры просрала. Просто поглядим. Просто поглядим. Нічога не такого, просто поглядим.
А ось і бачу. Кажуть, уже вийшло. Значить, це треба глядіти. Прям. В одним бочку. Смол бочку. Все. Каточки. Глядите. О! Каточок Краш спить. Котика спить. Котики спят. Ось, котики спят. Це значить, що все. Треба на сьогодні у гэтай гульні так, все. Пойду глядеть, ці вийшла моя гульня. О, боже. Где там? Давайте, я вам так само буду показывать. Во! Во она. Где? Бесплатно? Бесплатно? Тут є ще додатковий контент? Ні, ну слухайте, почекайте. Спочатку Магчыма, вернемся. Поглядим. Мне... Я зацікавлена. Где тут an arcade full of cats моя? И она бесплатная. Холера. Это что? Это ввогуле так можна робити? Я не зрозуміла. Блін, добре. Давайте я поміняю категорію зараз. Все, категорію я змінила. Гульня спомпувалася. Поїхали. Провірати, глядеть на гульню, яку я чекала сьогодні так шмат. Так. Тут класна музика, звичайно, у їхніх гульнях. Блин! Не, я вам показать не могу. Тут... Чекайте. Ось, зараз. Теперь я смогу вам показать. Ось, контент пайшоў з спадарства. Вось гэта тру гульня. Топ просто.
Блін, мы гулялі гэты ўзровень? Мне здаецца, мы яго не гулялі. Добра, адзін узровень. Блін, гэта гучыць? Просто я сама чую, що гэта нейкі наёб, але... В прынцыпе, ну... Во, топовый контент, топ-гульня. Гэта мае улюбёныя распрацоўшчыкі. Мае улюбёныя гульні. Я нават іхнюю гульню сабе на Switch купіла. Мяу, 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 мяу. Добра. Я пойду спать, ну вось гэты ўзровень. Пройду і спать. Шчыра-шчыра. Ну хаця б, ну мабыць, калі не цалкам пройду, ну пагуляюсь трошечки ў яго і ўсё. Мам, я гэтую гульню столькі чакала. Які. Життя такое. Ну я пойду зараз спать, ну пойду. Ну правда. Толькі яшчэ знайду трошечки каточкаў. Ось. Пакуль уся маршрутка не заплача, спать не пойду. Бачиш, я амаль усіх знайшла, все нормально. Ты атрымлівай асалоду ад такой цудоўнай гульні на сваім вялізным экране тэлевізора. Ты що з тобой робіць? Яшчэ 3 каточки, не 7 каточков осталось. Или мы можем подказку просить в гульне. Яшчэ каточки. Сёння не спунькаем.
Яшчэ 5. Сёння ніякіх спунькаў. Нам трэба пагуляць ва ўсе гульні пра каткоў. Не спунькаем, но спунькаць. Во, ты яшчэ паглядзі іхнія іншыя гульні, калі не гуляла. Я вось не ведаю. Мне здаецца, там няма даты. Я таксама чакаю. Батарэйка. Але мне здаецца, я ўжо казала, так, іхнія гульні, у іх увогуле яны не шмат каштуюць, і у іх карацей. Усе грошы, якія яны зарабляюць з гэтых гульняў, яны данацяць на прытулкі каціны. Таму гэта нават не проста ты купляеш гульню, ты яшчэ і дапамагаеш каточкам. А не, я ўжо там была. О! Вау! Блін, круто. Добра, ці шукаць яшчэ? Нешта вочкі забалелі. З чым гэта звязана, я нават не ведаю. Ага! Все просто зараз забстрикаю. Ага! Хі-хі. А ось ти це. Ага! Так, 2 каточки. 2 каточки засталося. Нормально. Хто спить, той лох. Ну все, Амаль спим, господарство. Слухайте, ну мне просто шчыра, мне так хотелось на гэту гульню хотя б трошки яе пастрыміць у дзень рэліза. Кшталту Кіберпанк я же ў дзень рэліза стрыміла, а гэта чым горш. А, не туды. Так, нам здалося знайсці 2 коткі, 2 котачак. Дзе яны могуць быць? Мне вось гэтае месца. Ага, я ведала. У ноч релізу, ну, так. Уф, все. Гэта ўзровень пройдзены. 80-е. Вялікая колькасць нашых улюбёных гульняў распачаліся тут. Потым яны палепшыліся і сталі значна больш крутымі. Яны такія простыя, але я не магу спыніцца гуляць. З тымі зменамі, што мы ўнеслі, яны ідэальныя. Лео.
Яшчэ класная вось тэма Эрыка. Карацей, галоўныя героі ў іхніх гульнях гэта рэальныя коткі, якія вось належаць супрацоўнікам гэтай студыі. Хаця студыя, карацей, пазіцыянуецца як першая студыя, якая цалкам складаецца з катоў. То бок вось гэтыя каткі, гэта рэальныя каткі, якія лечацца вось супрацоўнікамі студыі Васілева, маленьчыкі каточкі, гэта іх самы малодшы новы котик. Вось, я іх просто абажаю, так. Нашца казала, всё. Вось яны. Мы можам яшчэ, мы можам, божухна, ну, Вось яны. Все, я спыняюся, не глядзячы на тое, што не хачу спыняцца. Не ведаю, мабыць, яшчэ ноччу з пятнічкі на суботку пагуляю. Ідзем спаць. Магчыма, ноччу, менавіта ноччу, таму што я буду працаваць увечары, вось, калі я вярнуся з працы, яшчэ буду мець сілы і энергію, то яшчэ вось у гэтае можна будзе, магчыма, буду гуляць ноччу. Паглядзім. Всё. А цяпер дабранач, мои даражэнькі, салодзенькіх вам сноў. Дзякую вялікі ўсім, хто быў са мной увесь гэты час. Стрым абсолютно не планавала, каб ён быў настолькі працяглы, але было весела, класна, вельмі утульна. Гульні пра коцікаў топ, нават калі яны забагаваныя, просто абажаю. Дзякую вам вялікі. Всё, а цяпер я пайду спунькаць, і вы таксама ідзіце спунькаць. Так, вось трымаю анучу. Бягу.